Добрый вечар. Зараз праверу, ці ўсё добра па гуку. Ну, ўсё яшчэ мне падаецца гуня трошкі грамкавата, можа быць. Вітаю, добры вечар. Спадзяюся, ваш чацвер праходзіць добра. А мы сёння паспрабуем, не паспрабуем, я ўжо трошкі гуляў і даўно хацеў вам паказаць увогуле гэтую гульню. Калі вы не ведаеце, а вы хутчэй за ўсё не ведаеце, гэта гульня вельмі яна не набрала там нейкіх вялікіх узнагарод, я пра яе не размаўляюць паўсюль, але яна трошкі вядома ў сваім коле. Гэта сімулятар архімага, вельмі падрабязны, у якім мы гуляем за гэтага архімага. Яна вельмі натхнена настольнымі гульнямі ралявымі. У асабістасці ДНД нават вокладка гульні увогуле ўзята з першага там альбо другога выдання ДНД, пераапрацаваная пад свой стыль. Вось, але ўсё ўзгадваецца. Людзі, якія стварылі, яны узялі адусюль, і ў выніку атрымалася гульня, якая не падобная ні на што, у гэтым яе унікальнасць. Яна сама па сабе, кожны элемент не з'яўляецца нечым гэткім асабістым, сваім выдуманым. Яны ўзялі генеруючыся сусвет, які генеруецца пры нас, калі мы толькі пачынаем новую гульню. Я спецыяльна ствару новы сусвет для нас, выдалю свой папярэдні, але раз ім. Мы стварым новы сусвет. У ім згенеруецца гісторыя за апошнія там пару тысяч гадоў. Гісторыя пакуль гульня ў раннім доступе. Гісторыя сусвета прыкладна мае, яна, ведаеце, ёсць такая праблема ў згенераваных сусветаў, што ў пэўны момант штосьці не мае сэнсу. Вітаю, Рэгана. Але тут яны прытрымліваюцца ідэі, што у якога года гульня, яна яшчэ не выйшла. Яна па тыпу гэта ранні доступ. Вось. Людзі, якія рабілі, яны вельмі натхняліся старымі настольнымі ралявымі гульнямі. Мэта іх была такая. Яны спрабуюць зрабіць гульню з сюжэтам, які мае сэнс, але паглыбляюць гэта ўсё ў сусвет. Рудзіна іх няма з ім раннім доступам. На жаль, некаторыя гульні нармальна сябе адчуваюць бясконца ў раннім доступе. Я шчыра скажу, я не супраць ранняга доступу, але залежыць ад гульні. Па тыпу некаторыя гульні, пакуль яны не выйшлі з ранняга доступа, не маюць сэнсу. Гэта гульня мае сэнс, тым больш, што яна такая вельмі нішавая. Так вось, давайте стварым сусвет. У яе няма ніякіх перакладаў, таму што справа ў тым, што тут да халеры чаго згенеравана. У яе ёсць толькі ангельская мова. У яе няма таго, што можна перакласці, і сусвет наш згенеруецца пакуль што нават опцыі няма тыпа сусвета, мы згенеруем толькі мапу. Для яе згенеруецца таксама і гісторыя. Гісторыя кожнага паселішча, персанажаў і жыццё гэтай імперыі дагэтуль. Пакуль што ёсць толькі адзін сіт для гісторыі імперыі, то бок там заўсёды атрымліваецца адна і тая ж пачатковая гісторыя. Існавала імперыя, якая была па ўсяму сусвету, а потым яна развалілася, і тыя каралеўствы, якія засталіся на гэтай тэрыторыі, па сутнасці сваёй сталі незалежнымі. Гэтыя каралеўствы нават не звязаныя больш паміж сабой плюс-мінус гарады, плюс-мінус кантралююцца групай магаў. Там гільдыя есть такая свая магаў, якая ў гэтым сусвеце кіруе. Можа яны нешта дададуць, можа нешта зменяць, можа дададуць некалькі прадгісторый альбо зробяць яе з блачкоў, якія могуць замяняцца, але гісторыя ёсць, квесты звязаныя з гэтымі гістарычнымі падзеямі, у які можна паглыбляцца, можна не, гэта ваше рашэнне. Мы ў гэтым, гэта пясочніца, мы вырашаем, што мы жадаем рабіць. Мы пачынаем з таго, што гуляем за аднаго персанажа, які нарадзіўся дзесьці ў вёсцы, стаў вучыцца ва універсітэце, стаў магам паўнавартасным, але ў яго запасе ёсць трошкі невялічкі запас грошай, ёсць трошачкі ведаў, і ён спрабуе неяк выжыць у гэтым сусвеце, наймаючыся на розную працу. І пры гэтым можна скончыць сваю гісторыю, ісці па кроках, стварыць сваю вежу архімага, насяліць яе рознымі там істотамі, хадзіць у данжы альбо проста ў палітычных гульнях удзельнічаць і гэтак далей. То бок магчымасцяў да халеры. Мы гуляем у пясочніцу. Кота кафе, калі зараз генеруецца сусвет за апошнюю 1000 гадоў. Вось. На жаль, кота кафе, мы можам башню архімага пабудаваць. Наколькі мне вядома, ёсць нейкія там пітомцы. Я, можа, не дабраўся да іх ніколі. Там я бачыў нейкія запісы. Можа, гэта толькі планавалася яшчэ і пакуль няма.
Вось згенеравана 123 243 унікальных чалавека. Скажу так, тое, што яны згенераваны, бачна, але з-за сістэмы дыялогаў, як у моравіндзе, для тых, хто ведае, а для тых, хто не ведае, у моравіндзе была наступная сістэма дыялогаў. Ты размаўляеш з персанажам, і ён узгадвае нешта ўпершыню, вы ніколі пра гэта не чулі, пра любую рэч увогуле ў сусвеце. І потым у любога персанажа можна спытаць пра гэту рэч. То бок у вас ёсць спіс рэчаў, пра якія вы ведаеце, пра падзеі нейкія, пра нейкія квесты, і вы можете пытаць літаральна каго заўгодна гэтым. Дык вось справа ў тым, што людзі тут паміж сабой звязаны, і яны могуць ведаць, чуць пра нейкага барда дзе-небудзь там у іншым горадзе, але дакладна не ведаць, дзе ён знаходзіцца. Вось, яны могуць не ведаць, хтосьці падарожнічае шмат і ведае, дзе знаходзяцца розныя гарады. Хтосьці не ведае, дзе гарады знаходзяцца, і вам прыйдзецца пайсці пашукаць у кагосьці яшчэ, каб спытаць, як дабрацца да якой-небудзь лакацыі. Вось, у нас в нашым сусвеце ёсць 38 унікальных гарадоў, 228 данжаў, 227 данжаў, 4 унікальных вялікіх чалавека і 8 унікальных артефактаў. Гэта будзе в нашым сусвеце. Мне падаецца, музыка зараз трошки назойлівая. Зараз я праверу яшчэ раз, ці... Так, мне падаецца, нам ўсё яшчэ занадта высока. Давайте я трошки прыцішу. Бо яно трошки падвышаецца. Так, у нас малыя кантыненты, 10-300 год на гэтага часу, дакладна, не ўпэўненыя. Так, ёсць розныя эпохі, эры. Эра магіі, імперія, эра каралей, час герояў і глыбокія гады. Я так разумею, я зараз пералічу ўсё у старым, у адваротным парадку. То бок эра магіі гэта тая, якая была пазней, зараз сучасная эра магія. Вось, 4 каралевства у нас ёсць і 4 дома. Лундарин, Якаблар, Нандон і Орандор. Што будзе важна. Яшчэ адзін момант гульні. Калі нешта здарыцца і наш архімаг загіне, гэта канец нашага архімага, але не канец гэтага сусвета. Таму гэта две розныя рэчы, якія мы генеруем. Пачатковая лакацыя. Пакуль вы абраць нельга, як адносіцца NPC і складанасць нельга. Давайте на гэтым пакінем, таму што гэта пакуль, на жаль, у раннім доступе не змяняецца. Ну, зараз уводная частка, але яна важна, таму што для кожнага новага сусвета, нават не гледзячы на тое, што я ўжо пачынаў 10-3-4 сусвета, і ў мяне ўжо 10 памёрла персанажаў 15, кожны раз, калі ты ствараеш сусвет, новыя назвы, новыя падзеі, якія з'яўляюцца асновай гэтага сусвета, трошки штосьці змяняецца дзесьці, тым больш, што гульня ў раннім доступе, яны час часу выкідваюць аднаўленні, і некаторыя аднаўленні не працуюць з папярэднім вашым сусветам, то бок нешта можна атрымаць толькі перагенераваў сусвет. 346 гадоў таму пала імперыя, і якую знішчыў Алерік Вольны. Легенды гавораць аб іншых вялікіх людзях. Маранда і Седмура найбольш моцная чараўніца агня, якая калі-небудзь існавала ў сусвеце. Донан Высокі. Ён павёў паўстанне, не паўстанне, крусейд, гэта па тыпу паход, карацей, супраць оркаў на поўначы. Тамаліт из Ангрыта, хто прынёс 5 гадоў спакою на землі Арэлуна. Я не ўпэўнены, мне падаецца, Арэлун гэта наша назва сусветаў. Крыжаносцы, але справа ў тым, што яны крусейд, гэта не толькі пра крыжакоў. Вось, справа яшчэ, гэта можна, увогуле любы паход можна адзначыць у ангельскай мове. Гэта часцей выкарыстоўваецца канкрэтна так, таму што не абавязкова яны насілі крыжы. Так. Так, які прынёс спакой на землі Арэлуна, нічым больш, як сваей віяланчэлью, не віял, гэта скрыпкай і яго голасам. Ачмурайць. Цікавыя персанажы, добра. Большасць зямлі кіруецца вялікім домам Лундарин, паслядоўнікамі Аставарда, бога прыгажосці. Добра. Нідзе ў землях Арэлуна вы не знойдзеце больш
упартых абаронцаў спакою і праваднікоў усяго таго, што гэта пардон, ворага ўсяго таго, што злое і непрыемнае. Вось якія. Вітаю, Рыёна, даўно цябе не бачыў. Даўно не было. Так. Пум-пум-пум, я збіўся трошки. Так, супраць іх знаходзяцца лорды клана Нандон, якіх пачатак якога можна знайсці, не знайсці, продкам якіх з'яўляецца сам Варін. А Варін у нас узгадваўся? Не узгадваўся пакуль што. І яны не будуць не спыняцца, пакуль яны не вяртаюць назад вялікую наркідонскую імперыю. І неважна, як шмат гарадоў і правінцый павінна быць знішчана, каб дасягнуць гэтага. Меншыя дамы, лініі Элесы кіруюць воднымі шляхамі Вайлуна. Накідваюць на нас зараз усяго, але для нас гэта, для як персонажа ў гэтым сусвеце, насамрэч, які літаральна нарадзіцца зараз, гэта похрэн. Мы разбярэмся па гэтым самым. По дарозе. Заваліла праца іншымі праблемамі, але, падаецца, збольшага разруліла ўжо. Я зараз канкрэтна адбываецца самы момант, калі я завален просто па горла, я зараз пасля стрымоў просто іду спаць. Настолькі ўсё жорстка. Так. Каб не страціць, дзе я быў, яны буду гатовы знішчыць усё, і меншыя дамы ёсць. Так, яны займаюцца тым, што здабываюць сваё багацце праз гандаль і транспарт. Добра. У далёкім куце гэтай зямлі ляжыць маленькая вёска, якой кіруюць малы лорд дома Орандор. Вайна ніколі не кранала гэтую маленькую камуну ўжо стагоддзі, з таго самага моманту, як пала імперыя. Але навокал ходзяць воўкі, так, якіх можна час ад часу заўважыць у лясах паблізу. Чуткі ходзяць, што Эцінс, я не памятаю, што гэта. Яны трымаюць я не буду гэта перакладаць, у мяне просто прыгожы тэкст, скажем так. Зараз дакладна 1:07 пасля палудні месяца мамера 15-го, і вёска, і спакой вёскі прарывае крык жанчыны. Мы нарадзіліся. Наш першы дзень. Мы будзем праходзіць зараз стварэнне персонажа праз падзеі ў жыцці. Там ёсць хуткае стварэнне персонажа, можна хуценька сабе абраць просто школу магіі, кім мы будзем, і ўсё, і на гэтым скончыць. Просто адкрытна, можна яшчэ спрошчаны варыянт, гэта мы просто адказваем на спіс таго, што мы жадаем, альбо просто раскідваем рэчы, як нам патрэбна. Мы пройдзем зараз спецыяльна мы спецыяльна зараз пройдзем праз усе шляхі, каб я жадаў вам паказаць поўнасцю, каб мы не прапускалі. Так-то гэта не галоўны геймплей. Тут час ад часу бываюць такія сцэны па тыпу як просто тэкставыя квесты, але гэта не галоўнае. Дзяўчына, добра, давайте ўжо увесь тэкст чытаць. Слухайце, можа у мяне перакладчык ёсць пад рукою, дайце-ка пагляджу, каб ужо не сядзець, кожны абзац не перакладаць. Стварэнне персонажа кожны раз аднолькавае. Адзінае, што змяняюцца людзі, якія там удзельнічаюць. Справа ў тым, што гэта важна. Па тыпу людзі, з якімі вы правядзеце і якія адносіны вы пабудуеце у вашай прадгісторыі. Так, яны будуць да вас і... Так, зараз. Яны также будуць адносіцца да вас, калі вы станеце дарослым. То бок гэта вы не проста марнуеце свой час. Там ёсць насамрэч у гэтым сэнс. Вас акружае цёплая цемра, раптам сцены пачынаюць змыкацца. Так. Цябе ціснуць з усіх бакоў, непасрэдна перад тым, як здаецца, што вага свету раздушыць вас, ён саступае, вы круціцеся, шукаючы спакою.
Яно зноў вяртаецца, вы выгінаецеся і курчыцеся, калі гэта непераадольная сіла выштурхоўвае вас з вашага sanctuary, ну, па тыпу бяспечнага месца, прытулку. Так. Потым поток гукаў валіцца на вас, і святло запаўняе вашыя вочы. Акушэрка аб'яўляе, гэта цудоўнае дзіця, можна сказаць, хлопчык альбо дзяўчынка. Добра, дзяўчынка, пагадзіліся. І можна абраць імёны, я звычайна так-то гуляю з рандомнымі, якія выпадуць. Калі ёсць пажаданне, то калі ласка, падкідвайце вашы ідэі. Я насамрэч вас пакіну літаральна на хвілінку і зараз да вас вяртаюся. Так, варыянты Ганна Чарнушка, Янка Колас. Давай-ка мы дададзім што-небудзь гэтае... Вось, Усаслава Чарадзейка, мне... Вось, мы же архімаг будучы, які будзе кіраваць потым гэтым сусветам. Вось яно, што патрэбна. Так. На жаль, так, мне не дасць кірыліцай карыстацца ўвогуле. Таму прыдумваем. А я магу польскай? Не, польскай таксама не магу карыстацца. Я не ўпэўнены. Дапамажыце мне, калі ласка, мне падаецца, ніколі не лацінкай. У мяне няма нават, ну, па тыпу спецыяльных сімваляў, ну, аніякіх, то бок яны ўсе таксама ідуць квадратамі. Мне трэба дапамога. Зараз. Я лацінкай не спецыяліст. Я чытаю складана пісаць, я, мне падаецца, ніколі не спрабаваў. Так. Ну вось Ч не будзе, на жаль. Да, мы абыдземся проста... Я зараз скапуем. Будзе проста як ёсць. Ну. Так. Ну, я вось думаю, так, паспрабаваць. Ну вось так, прыкладна. Мне падаецца, яшчэ плюс-мінус. Я Ч ўсё ж такі ЦЗ выкарыстоўваю, таму што Ч такога з як яна, крышачкай няма магчымасці такім скарыстацца. Так, пачакай, Усяслава Чарадзей. Мне падаецца, ўсё правільна. Паехалі далей. Так, гэта цудоўнае дзіця, дзяўчынка, якую назавуць Усяслава Чарадзейка. Цудоўна. Калі вы... Так. Пакуль вы расцеце, так і растуць з вамі вашыя праблемы. Давайте я на усялякі... Я лучше буду перакладаць тут занадта гэтага тэкста у пачатку, потым мне прасцей будзе. Так, ну, перакладчык, калі ласка. Як вы расцеце, так і... Так як... Блін.
вы растете, і также і самі растуць ваши ну, справы, якімі вам трэба займацца. Жыццё красціяніна непростое, але у вас, тым не менш, ваши дні поўныя і ваши ночы ціхія, і ваши таварышы ніколі не знаходзяцца далёка. З кім больш за ўсё часу праводзіце вы ў вёсцы? Орівард, як гэта, таверншчык, той, хто... ну так, ён былы прыгод, як ён, адвенчурер, чалавек, які займаўся раней прыгодамі, авантурыст, карацей, ось. Я магу пісаць лацінкай, я часам потым не магу прачытаць, што я напісаў, асабліва раніцаю ў панядзелак. Карчмар, вось, добра. Авантурыст на пенсіі. Дзякую вялікі, што дапамагаеце. У мяне... Я ўзяўся за гэтую гульню, гэта літаральнае рашэнне было за 3 хвіліны да стрыма. Я такі, блін, я ўсё адкладываю гэтую гульню, я ўсё хацеў вам яе паказаць і ніяк не паказаў. Вось. Далей, Алідона Сколар, ну, по тыпу, вучаніца. Яна займаецца... Пісар, карацей, яна. Так, Джекмен The Taylor. Блін, словы гэтыя. Тейлор, той, хто робіць адзенне. Швец. Майстар рознага. І дзеці з вёскі. Рандомныя інтарэсы, здольнасці і рознае такое. З кім мы... Слухайце, блін, а я магу хуценька неяк сетапіць галасаванне? Кравец, дзякуй вялікі. Я не выцягну гэта самастойна, мне падаецца. Перакладчык мне не дапамагае, ён ламаецца нешта. Так, а мне цікава, я магу... Я не памятаю, як хутенька галасаванне. Першы, другой. Я жадаю просто паспрабаваць неяк... Можа, у мяне ёсць у гэтым самым. Тут. Не, это не тое. Налады? Блин, не, это складаненько будет. Я так вось усё не карыстаюся гэтым, і мне падаецца, я нават схаваў кнопку на галасаванне. Блин, ну ладно, халера з ім. Без галасавання абыдземся. Так, першы, другой тебе падабаюцца. Мне падабаецца варыянт рандомных, і калі падумаць, то мне падабаецца яшчэ першы. Калі ўжо на першым сходзіцца, калі ў кагосьці ёсць... Давайте так. 1, 2, 3, 4 у нас есть варианты. Ты, хто жадае, закидывайте свои лічбы ў чат, і я так буду сачыць. Добра? Один так само. Ну, пакуль што сходится. Так мы будем далей. Калі у вас ёсць нейкія прапановы, можете просто закидывать, вам не патрэбна нічога каментаваць, просто закидывать 1, 2, 3, 4 варианты ў чат. Гэта будзе прагрэс стварэння персонажа, гэта адзіны момант, калі такое, ну, в прынцыпе, патрэбна, але вось. Давайте пакуль з першым пойдзем. Орівард пакінуў жыццё авантурыста, скончыў жыццё авантурыста, і тады, калі атрымаў стралу ў сваё калена, зараз ён дапамагае, вы дапамагаеце яму ў канюшнях і на кухні, і ён распавядае вам розныя гісторыі са сваіх падарожжаў па шырокім сусвеце. Магчымасці нашыя. Моц плюс 5, дагляд за жывёламі плюс 5, інтарэсы нашыя. Брewing, гэта піва мы карацей варыць можам. Як гэты чалавек называецца? Ежа нас цікавіць, падарожжы і прыгоды. Не падабаецца нам філасофія і розныя фэшн. Бровар, дзякуй вялікі. Вось што нас атрымаецца. Можна абраць па тыпу пайсці назад, не я жадаю іншага, але не, давайте вось ужо абралі, нам падабаецца гэта ідэя, таму працягваем, херачым. Барда там не было? Не было. Мне падаецца, варыянты адрозніваюцца па тыпу, калі ты абіраеш з кім тусіць. Дзеці заўсёды ёсць, таму што это рандомна, што он вам выдасць, а першыя 3 я не ўпэўнены, што яны аднолькавы кожны раз. Таму што, напрыклад, там хтосьці быў пісар, напрыклад, мне падаецца, пісар быў. Трэці мне варыянт, падаецца, не быў. Ніхто з вашых продкаў не паказваў нейкіх здольнасцяў магіі. Таму гэта з'яўляецца вялікім сюрпрызам для ўсіх, калі на ваш 11 дзень народзінаў вы адчуваеце, вы бачыце вельмі дзіўную мару, якая з'яўляецца якраз такі знакам
гэта эмоцыя, якая знаходзіцца ўнутры вас. Вы не можете адрозніць, вы нікому не казалі, што вы бачылі ў сваім гэтай мары, але зараз вы ведаеце без сумневаў, што гэта то, што ваш шлях, ваш лёс ляжыць быць магам. Так. Дзе вы праводзіце рэшту сваіх гадоў як дзіцё? З кім вы праводзіце? Так, у нас варыянты наступныя. Нам бы таго, хто навучыць трындзець і клянчыць зніжкі. Цудоўна, давайте абіраць. Ідзем у харызму. Так, у нас есть Брындан, падарожнічаючы крафтсмен, майстар, карацей, ваш тата, можна нават пабачыць, што атрымаем. Так, карыстанне зброяй, дагляд за жывёламі, выжыванне, гэта вось гэты падарожнік будзе. Тата плюс 6 к майстэрству, ну то бы крафту розных рэчаў, плюс 6 крэатыўнасці. Трэці варыянт. Гамбрун фермер і Вардрік шахцёр. Это больш плюс 6 скрытнасці і 6 моцы. Рандомнае сутыкненне. Плюс 3 силы, плюс 3 уважливости, плюс 3 выживания и плюс 3 persuasion. Упэўніванне? Перакананне? Дайте ко мне. Persuasion. Ніколі не думаў, што гэта будзе, ну так, перакананне. Угаворы. Ось, ну, лепей угаворы, мне падаецца. Конкретно тут мы нікаго не пераконваем. Мы спрабуем упэўніць. Так, яшчэ раз. Угаворы. Так, ёсць. Рэлора по тыпу майстар гэтых самых галаў, але чтобы гэта не значыла. Яна дае нам плюс 6 навучання і плюс 6 зачаравання. Наша маці плюс 6 ось гэтага угавораў і плюс 6 уважлівасці. 6 варыянтаў у нас ёсць. Мне падабаюцца ўсе. Кніжнік нейкі, ну па тыпу такога, хутчэй за ўсё. Таму што, ну, дакладна яна хутчэй за ўсё нешта з магіяй звязана. Зноў, варыянты ў чат. Я яшчэ свой буду дадаваць наверх. У мяне ёсць зараз ідэя. Вось свая. Паглядзім, ці сыдзецца. Шосты. Наша маці. Угаворы і уважлівасць. І чацвёрты. Так. Ну, в прынцыпе, чацвёрты у мяне таксама быў варыянт па тыпу ўсяго ў розныя месцы. У нас даволі шмат моцы. Каб вы разумелі, мы можам быць архімагам, які не вельмі так-то ў магію. Не, самае моцнае ў гульне ёсць механікі на ўсё, але ўсё ж такі яна больш пра гісторыю архімага. То бок яны, калі вырашалі, за якога і класа мы будзем гуляць, яны такі па тыпу, ну, мы можам зрабіць усе класы для нашай РПГ, але лепей мы сканцэнтруемся проста на адным і пойдзем проста херачыць усё, што магчыма, што можа быць звязана. Магія вельмі карысная і важная рэч, але мы можам літаральна нармальна накідаць і, ну, быць такім вельмі накачаным магам. Так, давайте рандомнае. Вы без мэты змяняеце свае працы, ідзеце ад адной да іншай. І вы спрабуеце сабраць як мага больш розных досведаў перад тым, як вы накіруецеся, каб вучыцца на магіі і служыць канклаву. Вось канклаў гэта якраз такі група магаў, якая ў прынцыпе зараз сваімі рознымі планамі яна і кіруе гэтым сусветам. То бок, ну, яны будуць такой вельмі важнай часткай. І мы не можам аніяк стаць, ну, магам, калі ты, ну, па тыпу магія па-за канклавам падзабаронена. Ты павінен быць як мінімум зарэгістраваным, нешта такое. Я не памятаю дакладна. Вось. Але нешта такое. Я памятаю, што яны ўплываюць на сусвет літаральна на палітыку паміж гарадамі. Где бы вы ни былі, у полі, дома, альбо у дарозе, кожны дзень прыносіць вам штосьці новае. Але ваш розум накіраваны ў будучыню.
Калі вас наведаў першы з прызнакаў вашых магічных здольнасцей, вашыя бедныя бацькі пачалі захоўваць грошы для вашай будучай адукацыі. Зараз вы дастаткова дарослыя, каб вучыцца магіі, ну, вучыцца быць чараўніком. Ёсць 5 настаўнікаў, якіх яны могуць сабе дазволіць. Каго вы абярэце сабе? Маг агня Маурын, маг зямлі Элеанор, маг арканы, я буду просто арканамі іх называць, гэта па тыпу таму, што складанасць ёсць пераклада. Маг арканы Лецыя, ледзяны маг Ральф і маг навальніцы Аліса. Гэта абярэ нашу літаральна, ну, у чым мы будзем мець большы базавы досвед. І яны ўсе розныя, школы магіі. Ральф, ну так, амаль Ральф. Вельмі яны ўсе розныя, усе школы магіі працуюць трошкі па-рознаму. Калі мы дастаткова уйдзем у магію, нам без розніцы будзе, ну, па тыпу, мы будзем ведаць усяго патрошкі, мы ўсяму можам навучыцца, мы не абмежаваны. Гэта не значыць, што мы будзем карыстацца толькі школай магіі, адной школы магіі, якую бярем зараз. Не. Мы потым можам падзмяняць, і наадварот гэта карысна, змяняць свой стыль бойкі у залежнасці ад сітуацыі. Але зараз нам будзе патрэбна з чагосьці пачаць. Якая больш падабаецца? Зноў жа, ад 1 до 5. Ці 1. Я за агонь даволі шмат гуляў, я ніколі не гуляў за навальніцу, таму мне цікава навальніца, я абяру навальніцу. Так. Год першы, пачатак адукацыі. Я паспрабую зноў спробу перакладчыка, бо перакладаць гэтае упрыгожваючы шорхат, шарканне ног, шамаценне пергамента і ціхая размова напаўняюць лекцыйную залу капітула, пакуль вы шукаеце месца. Старэйшы вучань ляпае вас па плячы і, безумоўна, паказвае на першы шэраг. У пакоі ўжо пануе цішыня, таму ты хутка рухаешся, спяшаючыся на апошняе вольнае месца наперадзе сярод дзіўных новых твараў, якія мігцяць у святле лямпаў, поўных надзей і страху. Вы своечасова займаеце сваё месца, ваш настаўнік тут. Так. Заглушальным трэскам і шквалам. Так, блин. Трэскам і шквалам, якія скалынаюць капітул ад скрепа да коміна, Аліса з'яўляецца перад класам. Валасы ў яе раскручаныя. Нагадваю, гэта Аліса, яна будзе нашым настаўнікам. І яна ўсё яшчэ нацягвае боты. Згубіла ўлік часу, прабачце. Хто прынёс свае кнігі? Большая частка класа трымае іх. Кіньце іх, вы ўсё выконваеце. Ваш настаўнік моршчыцца. Настаўніца, ну, побачце, я аўтаматычны перакладчык выкарыстоўваю. Гэта была фігура мовы. Прабачце, я бачу, што гэта магло збянтэжыць. Так. Так. Вы тут прыйшлі вучыцца магіі, ці не так? Рэальная магія, не генеалогіяй, формуламі, правіламі альбо рэгуляцыямі. Калі на вас нападуць рэнегады, а рэнегады гэта тыя магі, якія не служаць канклаву. Я не ведаю, што такое 9-point oath. Па тыпу, хутчэй за ўсё, клятва нейкая 9 кропак, ну, спасылка на нешта ў гэтым сусвеце. Не выратуе ваше жыццё. Вы жадаеце заклёнаў небяспечных. Сцяна па-за ёй стогне і разваліваецца, абвальваючы частку камянёў унутр лектурнай зале. Ідзем працаваць. Як ваша настаўніца размаўляе з тымі, хто сабраўся, вы разумееце, што тры іншых новых студэнта называюць Роберт, Каміла і Сара. Вось зараз гэта важна, яны хутчэй за ўсё, я не памятаю дакладна. Мне падаецца, у розных магаў трошкі іншыя сітуацыі, і вось
у мяне было звычайна па тыпу 4-5 чалавек. Я не ведаю, чаму тут толькі 3, можа яны яшчэ потым дададуцца, просто яны хутчэй за ўсё змянілі гісторыю. Гэта будуць нашы сябры ў будучыні альбо нашыя ворагі. Залежыць ад таго, мы не зможам пасябраваць з усімі. У нас дакладна будуць канфлікты з імі, але пытанне ў тым, колькі будзе канфліктаў і з кім. Вось. Новых студэнтаў клічуць Роберт, Каміла і Сара. Яны будуць вашымі нязменнымі кампаньёнамі на будучыя гады у наступным годзе. Вы будзеце сустракацца з імі шмат разоў і ну так, я гульня літаральна гаварыць, што на потым гэта застанецца. Ці да добра гэта альбо да дрэннага, але адносіны, якія вы зробіце зараз, працягнуцца на ўсё вашае жыццё. У адну восень, у адзін вечар восені, калі вы зашыліся ў сваёй невялічкаем пакою глыбок... Так, давайте я лепей прачытаю, потому что калі я спрабую сказ прачытаць, а тут яны длінныя, тыя, у якіх трэба перастаўляць слова, і ўсё просто разваливаецца кожны раз. While holed up in your tiny room, deep in the treatise of the fall of Narcedon and the rise of the New Velican abilities, there is a knock at your door. Калі вы у адзін весенні вечар, калі вы уткнуліся ў кнігу пра падзенне Нарседона і пад уздым новых арыстакратаў Ваэліка, у гісторыю дамовы, у якую паў Нарседон, нагадваю, гэта імперыя, якая была дагэтуль, у вашыя дзверы пагрукалі. Вы ўздыхаеце. Гэтую працу можна перадаць і заўтра. Гэтую працу вам трэба скончыць заўтра, але у вас ужо ёсць і перад вами ўжо ляжыць цэлую ноч, рабіце заметкі наконт гэтага. Вы кідаеце на ваше пяро і ідзеце да дзвярэй. Гэта Каміла. Яе волосы разварушаныя, пад яе вачамі мяшкі і кавалак паперы ў руцэ. Яна моліць вас аб тым, каб дапамагчы з яе treatise. Treatise, гэта мне падавалася, гэта так як дамаўленне. Трактат. Гэта трактат. Яна сама працуе. Я думаў, што яна па тыпу працы такая, але гэта трактат літаральна перакладаецца. Яны працуюць над гэтымі трактатамі, яна не паспявае. Так, можна сказаць, каб яна пайшла, паразмаўляла з Сарай, а не з намі. Гэта даст нам бонус к... Не, давайте не глядзець, карацей. Вось спецыяльна не падглядаем, што гэта нам дасць. Просто робім як ёсць, так? Адправіць яе да Сары, дапамагчы ёй, альбо правучыць яе. Не ведаю, пра што гаворка, тут так і гаворыцца, навучыць яе, препадаць яе урок. Ворагам паспеем завесці, я бы заводзіла сяброў. Лагічна, давайте дапаможам ёй. Я не падглядаю, я не спецыяльна пазбягаю, просто вось наваджу. А мне падаецца, я магу нават лічбамі просто сам тыкаць, і яно будзе пацвярджаць выбары. Вось. Вам патрабуецца некаторы момант, каб справіцца са сваёй фрустрацыяй. Потым вы паказваеце жэстам, што Каміла можа зайсці. Рустер. Ё-маё. Певень, вось. Словы вылетаюць, калі, чытаеш на іншай мове, словы просто не ідуць у галаву. Я такі, я разумею пра каго, а ні наводна іншай мне ў галаву не прыходзіць, як гэта жывёл называецца. Гэта певень. Певень ужо крычыць з раніцы, калі вашыя галовы падаюць на вашыя падушкі, але вы ўдваіх... You were finally able to find the missing piece in her reasoning. Я не разумею, пра каго гаворка, але вы тады, наконец-то... Я так разумею, што нарэшце, калі вы скончылі нарэшце працу, то бок літаральна пад раніцу гэта зрабілі. Роберту не падабаецца, што калі ён даведаўся пра тое, што мы дапамаглі Каміле, яму гэта не спадабалася, і ён
і у яго вачах гэта ён параўноўвае гэта з як это з хлуснёй читін чит гэта падман ну в прынцыпе так з падманам для яго гэта падман але вам спакойна тому что вы ведаеце што вы завялі сабе новага сябра читерством ну по тыпу так читерство читерство есть читерство так вы і іншыя знаходзіцеся зіма наступны сезон вы іншыя знаходзіце глыбокую бібліятэцы ноччу і зіма грыміць у вокны ну там не дуе ў вокны так што вы нават не чуеце як хто як адкрываецца адчыняюцца дзверы незнаёмец заходзіць унутр у плашчы і капелюшы і патрабуе пабачыць по типу Chapter Master. Хто ты такі? Это уже третій раз узгадується Chapter Master. Я так розумію, гэта нейкі як дырэктар? Капітул. Ага. Хто такі Капітул? Я не ведаю, што такое Капітул. Жадае пабачыць Капітула. Ён агент канклава. Ён гаворыць, што ў яго ёсць важная інфармацыя, якую патрэбна даставіць да Гардена зараз. Вы ўсе у чацвярых, то бок мы гэтыя тры нашы кампаньёны. Ну, я не ведаю, можа дэкан. Мне перакладае Капітул. Вось. Вы чацвёра з вас не ўпэўненыя, а ў гэты момант ён падае на стул. Ну, просто падае у сэнсе, што стомлены. Бачна кроў на яго плашчы. Першы варыянт. Так же, як і Каміла, вы не гатовы давяраць гэтаму незнаёмцу. Другой. Вы і Роберт дазваляеце незнаёмцу перайсці ў настаўніцкую. Трэцій. Дапамагчы Сары вылечыць яго раны. Тры варыянты. Мне падабаецца трэці. Мне, ў прынцыпе, ўсе падабаюцца. Тым больш, што з Камілай мы ўжо сябры. Вось. Першы не вельмі, таму што па тыпу, ну, не давяраць, па тыпу, ну, хаця бы яго, ну, неяк дапамагчы, па тыпу, якога хера. Вось. Ну, кроў на плашчы, я думаю, у гэтым сусвеце, па тыпу, кагосьці паранілі, о, не, такога быць не можа. Ну, гэта не настолькі падазрона. Вось. Это ў нашым сусвеце, калі ў чалавека кроў і пытанне, адкуль ты гэтую рану атрымаў. Ну, памрэ кроўю запацкай. Давайте дапаможам. Магчыма, вы яму і не давяраеце, але яму дакладна патрэбна ваша дапамога. Вы ігнаруеце Камілу, якая вельмі супраць таго, каб дазваляць пушчаць незнаёмца увогуле ў будынак, а вы залечваеце яго странныя раны. Адпраўляйце яго да свайго настаўніка і чакаеце зачараваныя гісторыямі, якія ён распавядае вам. Ён распавядае пра жудасныя падзеі, якія зрабіў чырвоны свет Мабарана. Я не ведаю, пра што гаворка, але ж наш персанаж па тыпу кантэксце. Вас абудзіў ваш настаўнік, ну, абудзіў па тыпу, паклікаў ваш настаўнік, патрабаючы аб'ясненняў гэтага, чаму яго пазвалі. Незнаёмец знік. То бок мы слухалі, прыйшоў, мы ачунялі толькі таму ж у момант, калі прыйшоў наш настаўнік, і ў гэты момант незнаёмец знік кудысьці. Окей. Другі год. Працяг вашай адукацыі. Знаёмыя гукі вас накрываюць вас, і калі вы прыяднаецеся да вашых класмейтс, тыя, хто знаходзіцца з намі ў адным класе, да іншых вучняў, карацей, нешта ў мяне воласы, божа, словы выпадаюць з галавы. Воласы выпадаюць з галавы. Так. У лектурнай зале. Вы сядзіце ў цэнтры ўвесь гэты час, упэўненыя ў вашым досведзе і вашых магчымасцях. Калі новыя студэнты дрыжаць уперадзе.
Сокурсники, дякуй. Ратуете. Вы завостраете ваше перо, расправляете ваше паперу і гартаеце ваш позірк да настаўніка, які гатовы, блин, як бы так это не гэта складана перакласці. Ready to take the year by storm. Гатовы ўзяць новы год навальніцай. Прыкладна так. Яна зноў збіраецца праваліцца з ніадкуль і разваліць паўсцяны. Я так разумею, гэта яна кожны год робіць. Так, яшчэ адна група праектаў упала на вас. Dread, гэта дрэнны настрой, але як бы такое слово падабраць для пераклада. Карацей, непрыемна, сумны настрой вісіць над вами, як воблака, як хмара, ну, па тыпу, як цёмная хмара, чакаючы таго, каб разрывацца навальніцай. Не толькі вам патрэбна выканаць працу, працаваць разам наступныя 6 тыдняў, але вам таксама яшчэ патрэбна прыняць нейкае агульнае рашэнне, якія заклёны вучыць. А гэта тое, што вельмі адрознівае вас усіх паміж вами. Ну, блин, вельмі адрознівае ўсю групу. Я ўсё роўно дрэнны нейкі пераклад. Што за херня? Ну ладно, вы поняли сэнс. Это ў першы час, калі вам дазволілі дабрацца да магічнага заклёна, які быў вашым выбарам. І гэта будзе гэта будзе розніца паміж жыццём і смерцю, калі вы войдзеце ў новы сусвет. Вядома, што выбар гэтай непрыемнай працы, вы былі выбраны, каб зрабіць гэты непрыемны выбар. Так, ага, і мы не ведаем, якія заклёны. Нам не паказваюць. І мой прынцып зараз аб тым, што мы не глядзім, у нас проста выбар. Працаваць разам з Робертам, з Камілай альбо з Сарай. Я так разумею, каго бы мы не абралі, гэта пагоршыць адносіны з іншымі. Вось. Але дасць нам нейкія заклёны. Я падгляджу, якія заклёны. Магія шторма з Робертам, магія зямлі з Камілай і магія арканы з Сарай. Можам абіраць па школе альбо па персанажах, гэта ўжо адна залежыць. Я прапаную прыяднацца, мы дагэтуль абіралі Камілу і Сару. Я прапаную завесці нам такога моцнага нейкага сябра, альбо плюс-мінус моцнага сябра, таму наш выбар застаецца на Каміле альбо Сары. У нас ёсць яшчэ тады атрымліваецца у нас альбо аркана, альбо земляная магія. Земляная магія можа быць карысна, я толькі не памятаю, што ў яе за прыкалдэсы. Сур'ёзна, у мяне быў цэлы маг канкрэтна толькі зямлі, і я не памятаю, што ён рабіў. Мне падаецца, ён дадаваў нешта даволі неблагія бафы, калі ты проста з'яўляешся па тыпу архімагам, які сам не супраць яшчэ мячом памахаць. Альбо сякерай. Ось, давайте Сару возьмем. Давайте. Так, Каміла прымае рашэнне. Каміла прыняла ваше рашэнне значна цяжэй, чым вы чакалі. Яна ходзіць незадаволеная ўвесь наступны месяц, і толькі потым становіцца вядома, што яе мэтай было навучыцца першаму заклёны, які навучыцца таму ж самому заклёну, якому вучыўся яе тата. Па тыпу, гэта было для яе сімвалем, ну, па тыпу, пайсці па кроках свайго жа таты. Окей, і гэта канфлікт для яе. Вы баіцеся, што вы, магчыма, страцілі сяброўства назусім. Але вы супакоіцеся, што Сара можа быць патэнцыяльна даволі устойлівым, як гэта, ally, саюзнікам. Вясна. Вы не ўпэўнены, як гэта здарылася. Вы проста спыняліся каля настаўніцкай, каб задаць пытанне наконт урокаў заўтра. Так, урокі. У мяне ўжо, мне падаецца, ўжо плывуе. Lesson. Урок. Так, добра. Я ўжо нават у гэтым не ўпэўнены.
Раніцай павінны быць урокі, вы хацелі задаць нейкае пытанне. Але вы знайшлі, што знаходзіцца дзвер поўнасцю адчынена. Так, дзвер адчынена, калі вы пагрукаліся ў яе. І на стале у пустым пакою ляжыць кавалак паперы, на якім напісана пытанні да экзамена. Вы ўдыхаеце і ацэньваеце магчымасць, якая ляжыць перад вами. Гэта не зусім чыцерства дакладна. І вам усё роўна патрэбна будзе вывучыць усё да экзамена. Але з дзвярыма, якія адчынены вось так, іншыя студэнты, магчыма, ўжо бачылі гэтае пытанне. Так што вы нават не трымаеце нейкай перавагі у наступным экзамене. Але гэта таксама можа быць часткай тэста. Магчыма, гэта падманнае пытанне. Магчыма, Эдарин правярае вас. Эдарин, я не ўпэўнены. Гэта не... Ці не наш дэкан? Не, я не ўпэўнены. У вас ёсць секунды, каб прыняць рашэнне, але не важна, што вы зробіце, вы ўпэўнены, што хтосьці будзе незадаволеным. Так, першы варыянт. Паглядзець на пытанні, абяцаючы, што вы падзеліцеся з імі з Сарай. Другой варыянт. Роберт будзе незадаволены. Перагарнуць паперу і сысці. Трэці варыянт. Паглядзець на адказы, так што вы маглі бы, не адказы, паглядзець на пытанне, каб падзяліцца з імі з Камілай. Вось такія ў нас 3 хреновых варыянта. З Робертам мы не пасябруем ужо. Можам паспрабаваць, але гэта ўжо, мне падаецца, занадта позна. Мы можам паспрабаваць ўсё яшчэ проста падвысіць адносіны альбо з Сарай, альбо з Камілай. Каміла, нагадваю, гэта тая, якой не спадабалася закон, які мы абралі. Але яна тая, каму мы дапамаглі з экзаменамі. Не з экзаменамі, там, з трактатам. Вось. Сара, тая, з якой мы пагадзіліся, каб яна, аб тым, каб дапамагчы незнаёмцу гэтаму. Так што нам тут перамяшалі так, што пасябраваць даволі складана. Калі проста ісці, быць сабою, скажам так. Я бы не браў, гэта мой варыянт. Але ўжо тут, мне падаецца, мы калі абярэм Роберта, то мы увогуле без сяброў застанемся. Гланс і лук. Гланс гэта хуценька паглядзець, а лук это, нармальна паглядзець. Розніца тэхнічна аніякая, мне падаецца. Калі падзазірнем, што яно дасць... тут проста розныя школы магіі, то бок мы нават не ведаем больш уплывы на гэта. Я бяру... Давайте, у нас... Я бы таксама не глядзела, але калі абіраць паміж першым і трэцім, то першы. Давайте з першы паспрабуем пасябраваць з Сарай. Узброіўшыся пытаннямі на экзамены, то, наколькі у вас атрымалася запомніць іх, вы і Сара пачынаеце атаку на ваше навучанне, на ваши трэніроўкі з упартасцю. Vengeance не упартасць, але калі разгім, зараз падыдзем. Усё добра ідзе, але калі з раніцы на... Почекайте-ка. All goes well until the morning of the assessment, when you forget yourself and mention it in passing to Camila, who demands to be let in on the secret. But by then it's too late, both for her and for any friendship you might have had. Ага. Карацей, усё добра ідзе, але вы трошки забываецеся, і вы узгадваеце Каміла карцей даведалася пра тое, што мы Сарай вучыліся і ведалі пытанне, і ўжо позна ўжо позна, мы ніякімі сябрамі дакладна не прабалтался, так, вось так. Каміла будзе нашым ворагам. Роберт, па ідэі, такі чалавек, які па тыпу, а ты што тут робіш увогуле? Ты хто такі? 3-й год, канец адукацыі. Выбираеце месца ў самым канцы лектурнага зала.
адпраўляючы першагодак у самы ніз, на самы першы радок, і падрыхтоўваецеся да самага апошняга і трэцяга, да вашага трэцяга і апошняга года навучання. Прыемна быць, прыемна вяртацца сюды, але вы не можете ігнараваць гэтае сцягваючае адчуванне у вашай грудзі, калі вы разумееце, што гэта ваш апошні шанс, каб вывучыць усё, што вам патрэбна, каб выжыць перад тым, як вас выкінуць у непрыветлівы сусвет. Усяго год таму гэта выглядала так, быццам бы у вас ёсць увесь час у сусвеце, але зараз канец гэтага ўжо перад вами. Ось восень. Некалькі месяцаў прайшло. Вы і вашыя сакурснікі immured, я не памятаю. Ну добра. Знаходзіцеся ў лекцыйнай зале, і ваш настаўніца, нагадваю, так, ангельскі не дапамагае мне ў гэтым. І ваша настаўніца ўжо пачынае 3-ю гадзіну дыскурса на гістарычныя прэцэдэнты, якія прывялі да фармацыі канклава. Нагадваю, канклаў гэта увогуле канклаў магаў ва ўсім сусвеце. Вы пакрыху пачынаеце разумець, што вы не маеце аніякага ўяўлення, што інструктар вам гаворыць, настаўніца. Магчыма, ваш розум адрыфаваў у вельмі ключавы момант, альбо нешта было прапушчана ў нататках лекцыі, але вы ўжо зусім і канчаткова страчаны. Судзячы па пустым поглядам і іншых вашых сакурснікаў, вы дакладна не адзін такі. Вы пачынаеце панікаваць. Першы варыянт. Паспытаць свайго настаўніка, пачаць спачатку. Другі, ціханька спытаць Сару аб дапамозе. Трэцяе, паспытаць раз'ясненне пасля класа. У прынцыпе, я сам быў у такой сітуацыі, калі ты па тыпу слухаеш лектара і просто што? Дзе? Мне падаецца, я міргнуў толькі на момант, дзе мы ўвогуле? Другі ці трэці. Мне падабаецца усе тры. Першы, таму што ён дапаможа. Нас будуць за гэта ненавідзець, але усе, па тыпу, калі камусьці не зразумела ў зале, калі ты бачыш, што большасць зале не разумее, гэта кабзда. Па тыпу, гэта праблема. Гэта ўсім трэба паўтарыць. Вось. Гэта нас ненавідзець за гэта ўсе будуць, па тыпу тых, хто разумеюць, і тых, хто не разумеюць, і настаўніца таксама, але гэта варыянт, калі насамрэч ён карысны самы для ўсіх. Ось, другі варыянт, мы можам уляцець у праблемы, таму што што вы там, вы ўсё разабраліся? Ось гэтае пытанне будзе ў настаўніцы, калі яна будзе заўважыць нашы размовы там. І трэцяе, пасля класа кагосьці спытаць. Бярэм першы? Давайте першы. Няхай нас усе ненавідзяць. Вы падымаеце вашу руку, і пад пранізваючым поглядам вашай настаўніцы, спыняючы пытаеце, каб яна пачала зноў. Вы узнагароджаныя поглядам ад Камілы, што якая упэўнена ў тым, што вы бярэце сваё жыццё ў свае рукі. І, магчыма, іх жыцця таксама. Погляд Сары выглядае так. А чаму гэта ўзнагароджанне? Я думаў, што яно не спадабалася. Вы ўзнагароджаны поглядам ад Камілы, якая упэўнена, што вы бярэце вашае жыццё ў свае рукі, і, магчыма, іх жыцця таксама. Твар Сары малюнак пазбаўлення. У сэнсе, што яе на яе твары чытаецца як гэта? Выдох карацей. Аднак вось, аднак не гледзячы на тое, што ваша настаўніца пачынае злавацца на вас за тое, што вы недастаткова уважлівы, вам падаецца, што вы зрабілі сабе саюзніка. Я не разумею. Мы атрымалі па тыпу, вось апошняя фраза. Там гаворыцца пра Сару. Сары таксама ёй лягчэй, яна выдохнула ў гэты момант.
Аднак вось гэта пра саюзніка, гэта пра настаўніцу альбо пра Сару. Я не вельмі разумею ў гэтым моманце. Ну важна, неважна. Карацей, насамрэч гэта быў самы найлепшы варыянт. І не факт, што гэта ў наступным праходжанні будзе таксама найлепшы варыянт. Мне падаецца, там яны перамешваюцца паміж сабой. Адзінае, што гарантавана нам, вось гэты выбар па тыпу тое, што мы абіраем вось тут. Ну, магію, якую мы атрымліваем паляпшэнне. Ваши апошнія экзамены ў годзе хутка набліжаюцца. Прымаючы ва ўвагу, як няшмат Сара вучылася, яе аптымізм выглядае глупствам. Пакуль вы не заўважаеце, пакуль вы не заўважылі яе і настаўніцу каля стала глыбока дзесьці ў таверне з вельмі цяжкім гаманцом, які... Не, яны ж не гаманцы, яны ж па тыпу павінны як такія мяшочкі з золатам, purse. Ну так, пакуль яны сядзелі ззаду таверны, і вы бачылі, што паміж імі прамелькнуў цяжкі мяшочак з золатам. Нават не сказано, што золатам, просто мяшочак быў пераданы паміж імі. Вы ўпэўнены, што яе поспех быў куплены і за яго заплацілі. Вы вяртаецеся дадому з схаваным агнём унутры вашага сэрца, які трэба неяк застудзіць. Але каму вы даверыцеся? Сціснуць вашы зубы і сустрэць Сару твар да твару. Распавесці аб гэтым Каміле, альбо спытаць Роберта, што ён думае і што яму рабіць далей. Можа, гэта увогуле яна не заплаціла. Можа, тут, мы можа не паразумелі сітуацыю. Можа, гэта проста непаразуменне. Я не ўпэўнены. Гэта можа быць і поўная херня. Корм для каточка. Ну, может быть. Давайте не придумывать. Не будем придумывать, давайте просто пойдем с Сарой. Посваримся з ёй, халера з ім. Зато мы будем ведаць, якая Сара насамрэч. Добра? Давайте, ідем да яе. Гэта праходзіць на здзіўленне добра. Мне падаецца, я чуў нават гук, што мне падаецца, кубікі на фоне кідаюцца зараз. Па тыпу, наколькі добра гэта пройдзе. Магчыма, нашыя вось гэтыя выбары ў пачатку ўплываюць на тое, як мы гэтыя сцэны пройдзем з адносінамі. Хутчэй за ўсё, магію мы атрымаем аднолькава, ну, па тыпу плюс-мінус тое ж самае. Але вось адносіны, вось яны залежаць ад нашых, скажем так, ужо параметраў у гэты момант. Таму што я нешта не бачу, каб яны ў нас параметры гэты пераканання, там, уважлівасць неяк уплывалі. Ось. І гэта, разумееце, колькі у нас ужо стрым ідзе? У нас стрым ідзе гадзіну, мы яшчэ персонажа не стварылі до конца. Потым я там, потому звычайна ўжо потым, калі 2-3 разы прагнаў, я ўжо абіраў проста хуткае стварэнне. Гэта прайшло даволі добра. Размова была складанай, але у выніку Сара пагаднілася, каб спыніць гэтыя брайб, ну, по типу, як это называется, абар, але ж не, подкуп. Ось гэты моманты паўтараюцца, толькі вынікі розныя. Я не памятаю. Тым больш, што я так разумею, што яны плануюць пашыраць гэта. Яны проста пакінулі гэта так, як ёсць, таму што яны зараз у асноўным сканцэнтраваліся на сусвеце. Па тыпу на дадатковых момантах. Таму што гэта толькі самае вось верх айсберга ў гэтай гульне. Сітуацыі, я не ўпэўнены. Наконт сітуацыі я ўпэўнены, што я бачыў большасць гэтых сітуацый. Я памятаю, подкуп быў у іншых персонажаў, але подкуп быў. Я памятаю, што была вось гэтая сітуацыя з паперай і адказамі, пытаннямі да экзамена. Вось гэтыя две сітуацыі я дакладна памятаю. Вось. Але Сара пагадняецца, каб спыніць свае подкупы і пагадняецца, каб ваша настаўніца і каб яна патрабавала ад настаўніцы, каб яна адносілася да яе на фінальным экзамене так жа сама, як і да іншых студэнтаў. У ноч перад экзаменамі
Каміла gives you a cold shoulder. Ну, по тыпу просто холодна да вас адносіцца. Гэта не вельмі перакладаецца. Ну, гэта сітуацыя, калі чалавек по тыпу просто ну, пазбягае вас і неяк пасіўна-агрэсіўная, карацей, у гэты момант Каміла. Ага, пачакайце, гэта Каміла перад экзаменамі. Каміла гэта Каміла незадаволена у гэтую, нягледзячы на тое, што мы з Сарай пагадніліся. Каміла засталася незадаволенай, і вам падаецца, што магчыма гэты подкуп быў значна больш шырокі, чым вам падавалася спачатку. Але вам пашанцавала. Праз новае сяброўства з Сарай ваши веды сусвета працягваюць пашырацца. Яна ведае пра размову. Я так разумею, што Сара плаціла грошы, ну, по тыпу Сара давала толькі частку грошай. Магчыма, настаўніца, ну, по тыпу ва ўсім гэтым было замешана цэлы набор студэнтаў. І гэты экзамен быў по тыпу пастановай часткова. Ну, можа, мы-то з беднай сям'і. Можа, там была дамова паміж вось Камілай і Сарай. Можа быць, нават не агульнае пагадненне, але настаўніца, магчыма, сказала, што по тыпу Каміла, слухай, тут, карацей, Сара перастала плаціць, і ты, карацей, прыйдзецца праходзіць табе экзамен. Ну, нешта такое по тыпу. Я не ведаю. Можа, ўсё гэты загавар быў такой больш шырокі. І гэта паўплывае на нас. Рэкрутацыя 4-м ордэнам. Магі, чараўнікі збіраюцца з міль навокал, каб пабачыць цырымонію 9-point oath, клятва 9 кропак. Хутчэй за ўсё, вось яна зноў всплывае. Гэта клятва, якая ваша клятва канклаву. Угу. Вы са складанасцю прайшлі як гэта passing marks. Карацей, вы атрымалі прахадныя адзнакі на вашых курсах, то бок, ну, амаль не прайшлі, але вашыя сябры і дэкан праводзяць гэта адносіцца да вас так же сама, як і да іншых. Ну, я зараз выдумваю пераклад, потому што гэта гэта не перадае сэнсу. Ну, по тыпу, карацей, яна да нас добра адносіцца, нягледзячы на тое, што да нас мы амаль не прайшлі экзамены. Што на здзіўленне. Мы троечніца, ну, прыкладна так. Прахадны бал. Так, пасля гэтага вы і іншыя павіншаваны усімі сабраўшымися. You are taken aside by a mage you don't know. У бок вас адводзіць чараўнік, якога вы не ведаеце, які распавядае вам, што яны блізка назіралі за нашай кар'ерай і могуць хутка спытаць, пазваць нас, каб дапамагчы у інвестыгацыі нейкай далікатнай праблемы з боку офіса Prime Magus. Я нават не буду перакладаць, я пакіну Prime Magus як ёсць, галоўнага чараўніка. Ваш настаўнік спыняецца, каб паціснуць вашу руку, і раптоўна гэты дзіўны маг знік. Вам прыйшлося падняцца рана на наступную раніцу. Перагортваючы гэтыя падзеі ў вашым розуме, вы збіраеце вашыя рэчы, ну, па тыпу, у апошні момант вы збіраеце свае ўсе рэчы з усяго дэканата, ну, не chapter house, ну, па тыпу з усёй школы, я не ведаю, як назваць гэты будынак. Так. Што мы збіраем з сабой? У нас ёсць нейкі мяшок у бібліятэцы, нейкі набор рэчаў у гаражы, хацеў сказаць, storeroom, у сховішчы, карацей, просто ёсць там, ну, я так разумею, нейкія інструменты. І нейкі патрапаны заплечнік у зале. Давайте пачытаем, што ў іх будзе. У бібліятэцы меч, шляпа,
тканевое вино и 75 золотых. У бандле гэтым у сховішча меч, як яны, bandages, бинты, походня і лагер, ну, по типу месца, каб разбіць лагер, палатка, карацей, усё, што ўваходзіць у разбіванне лагеру. 260 золотых яшчэ. І яшчэ рюкзак у зале. Лук, броня тканевая, кірка і 190 золотых. Я бы ніколі не здагадаўся, што гэта будзе, ну, я не думаў, нейкі дзіўныя камплекты, карацей. Не магічны. Ну, з лукам, чаму бы не. Тут, што цікава, нам выпала ўсё тканевая броня. Я дакладна упэўнены, што ў мяне былі яшчэ варыянты по тыпу з нармальнай такой кожанай бронёю. Скураной. Дзе грошай больш? Давай. Мне падаецца таксама. Меч, тут, у прынцыпе, якраз наш набор. 260 золотых. Толькі пазней, калі вы сабралі ўвесь свой рыштунак і вашу ліцэнзію мага, чараўніка, у вашу галову прыходзіць, што, магчыма, вас узяў, рэкрутыраваў сам 4-й орден. Я ўсё яшчэ не памятаю, хто такі, не памятаю. Вы выходзіце з дзвяры з адчуваннем кожнага кроку, які вы робіце. 4-й орден назірае за вами. Так. Каля ўвахода куратар нашай по тыпу нашай школы, які звычайна вельмі добра аднасіўся да нас, перадае вам спісак скруткі заклёнаў і нагадвае вам прымяняць тое, што чаму вы навучыліся. Калі дзверы зачыняюцца за вами, вы застаецеся сам на сам. Вы адчыняеце скрутак. І тут спіс усяго, што мы навучыліся за гэтай сакрэтная служба, я не ўпэўнены. Дайце ка мне момант. Я зараз... Так. Я зараз мне тут напісалі. Ну, добра. Так. Што мы атрымалі? Звычайны кароткі меч. Нарэшце мы пачынаем гульню. Так-то. Для тых, хто падключыўся, для тых, хто не сачыў самага пачатку, мы збіраемся гуляць у сімулятар архімага, які прайшоў школу, навучанне і мае толькі адное жыццё. Калі мы паміраем зусім. Сусвет застаецца. Мы ствараем новага мага, ўсё, што мы натварылі ў гэтым сусвеце, застаецца ў гэтым сусвеце. Нам прыйдзецца жыць з наступствамі таго, што мы нарабілі дагэтуль. Вось. Мы атрымліваем трошкі бінтоў, лагер, паходню, гульня ў раннім доступе, таму некаторыя малюнкі прыгожанькія, крутыя, некаторыя трошкі такія застарэлыя, на іх аднаўляюць з цягам часу. Звычайны вось гэты меч, грошыкі нашыя і заклёны. Гэта вось увогуле нашыя веды. Маланачка ёсць. Што гэта? Проста пар нейкі можна выпусціць. Пакуль што мы не ведаем шмат заклёнаў, мы яшчэ прыйдзецца навучыцца ўсяму. Не састарэлая, ностальгічная. Гэта таксама правільна, таму што гульню стваралі людзі, якія ім вельмі падабаюцца старыя гульні, у тым ліку настольныя ралевыя гульні, і яны вельмі кіраваліся ў дзіўную камбінацыю, карацей, сабралі з таго, што ўжо яны не прыдумалі нічога новага, акрамя таго, што цікава сабралі па кавалках розныя механікі з таго, што ўжо існавала. І атрымалася даволі дзіўная камбінацыя. Так, нашай магчымасці у штармавой магіі гэта мы будзем атрымліваць на 4% больш досведу, калі будзем вучыцца магіі гэтай. Рэзісты да штармавой магіі 11 памножыць, хутчэй за ўсё трэба будзе проста паглядзець, але так. У нас плюс 11 гэта 0,25 за кожнае. Гэта атрымліваецца 10, 2, там, атрымліваецца 2,5 амаль. Трошки больш адсоткі у нас блакаваць будзем, рэзіст у нас будзе. Аркана плюс 8. Мы арканавай магіі атрымалі больш адсоткаў, чым магіі штармову, нягледзячы на тое, што вучыліся ў настаўніцы штармавой. Так, і супраціўленне льду. Добра. Людзі, давайте. Эліс Дарбі.
ніякага меркавання наконт нас няма. Гэта настаўніца, нагадаю, нашая. Роберт Тапінг, мінус 104 адносіны. Ён намі незадаволены. Вось. Каміла Ноат ненавідзіць нас, мінус 487. Каміла Каза. Трошки. Вось. І Сара Пудді. 1000 у плюсе. Найлепшы сябар. Можам палагацца на Сару у любой праблеме. Так што трэба будзе... Каб вы разумелі, гэтыя людзі, канкрэтна, усе людзі ва ўсёй гульне, яны не сядзяць на месцы. Яны займаюцца сваімі справамі, ходзяць у розныя... Зараз пабачыце, як гэта працуе. Гэта, насамрэч, не настолькі брутальна, як можа паказацца, таму што яны перасоўваюцца па тыпу з аднаго экрана на іншы, але у іх ува ўсіх ёсць свае мэты, ёсць свае жаданні, і нашыя вось гэтыя 4 персанажы, якіх мы атрымалі, яны будуць вельмі ўплываць на падзею ў сусвеце, яны як быццам бы імітуюць іншых гульцоў. Ну, каб вы разумелі. То бок, гэтыя 3 мага выйшлі з гэтай школы і пайдуць таксама блукаць па сусвету, займацца сваімі справамі і выконваць розныя заданні. Яны нашыя, як гэта, у нас ёсць тут ёсць такая механіка па тыпу супернікі. І вось яны нашыя супернікі. Яны таксама будуць будаваць вежы магаў, займацца тымі ж самымі, у іх тыя ж самыя магчымасці, што і ў нас. Пісьмо. Вартаўнік спыняе вас на вуліцы. Усяслава чарадзейка. Чыпа пакінуў гэта для вас. Выглядае даволі важным. Ён перадае вам ліст, якім вельмі якаснай паперы, запячатаную як вакс, гэта вакс, воск, вось. Запечатанная глибоко блакітным воскам. І адзнака ад пячаткі, якая выглядае даволі знаёма. Вам патрэбны некаторы момант, але потым вы ўзгадваеце. Гэта знак Алісы Дарбі. Эліс Дарбі, вы бачыце, Эліс Дарбі гэта тая, якая нас вучыла, а настаўніца ў гэтым... Блін, я думаў, што Аліса ёсць наша настаўніца у гэтым самым, у школе. Можа, там супадзенне імёнаў проста адбылося? Эліс Дарбі, гэта тая, якая нас вучыла. Настаўніца наша, самая першая наша настаўніца. Вось, яна вучыла нас у нашай вёсцы яшчэ. Вы не размаўлялі з ёй на працягу гадоў, і вось яна даслала да нас ліст. Так, яна наша рэпетытарка была. Я просто палічыў чамусьці, што Эліс Дарбі і тая, хто навучала настаўніца нас у школе, гэта адзін той жа чалавек. І вось зараз чытаем. Усяслава, мне патрэбна твая дапамога. Я даўно жадала знайсці страчаную вежу Мабрэна, архімага Мабрэна. Я жадала ісці па яго падзямеллях, дайсці да яго вяршынь, дзе ён адкідываў свой цень на бясконцыя дынастыі старога Вайлуна і раскрыць сакрэты, якія, магчыма, схаваны там. Я правяла большую частку свайго жыцця, разглядваючы архівы і бібліятэкі наконт чутак, дзе ён знаходзіцца, і узбудзіла, не узбудзіла, гэта трапіла ў вушы шматлікіх маладых чарадзеяў, такіх як ты, да вушэй шматлікіх чараўнікоў, такіх як ты, дайшлі гісторыі аб маіх пошуках. Гэта выглядае, мне падаецца, хтосьці яшчэ зацікавіўся у маіх амбіцыях. Адзін асабісты студэнт, Каміла Ноат. Яна знікла, і ўсе мае нататкі зніклі з ёй. Зямля дрыжыць, Усяслава. Зоркі, як гэта, трошкі сышлі са сваіх месцаў. Я вучыла знакі, і іх словы, як гэта, clear. Блін, мне... Чамусьці я у некаторыя моманты перакладаю складаныя словы не задумваючыся, але проста ламаюся на іх. Каза, я згодны. Але іх словы ясныя.
аднаму з вас лёс аднаго з вас гэта вялікасць. Адзін з вас пабудуе такой легасі. Усё вылетело зноў. Чамусьці мы перакладалі ў легасі, патрапляла ў Planescape Torment мільён разоў. Спадчына, вось, вылетела з галавы. Спадчына у заснаванні вежы Архімага. І з гэтай цытадэлі вы будзеце зямля Вайлуна будзе дрыжаць ад дабраты альбо да дабра гэта ці да зла. Калі ласка, ўся слава. Гэта павінна быць ты. Страчаная вежа Мабрэна не павінна трапіць у рукі Камілы. Дапамяжы мне знайсці яе першым. Не так даўно я атрымала вестачку ад дэкана Алана Валсо у Ньюмарке, які знайшоў імя Архімага ў старых нататках карчмара, старых нататках по типу аккаунт-бук, гэта тое, куды ён запісвае прыходы ды расходы. Вельмі рэдкі кавалак гістарычных улік. Так, улік. Зараз, вибачте, нешта я зламаўся. A rare piece of historical evidence for a man with so many legends around. Вельмі рэдкі кавалак гістарычнай дакладнасці для чалавека, навокал якога ходзіць столькі легенд. У мяне пакуль не было магчыма праверыць гэта далей, чым далей, і тады мае нататкі былі скрадзеныя. Так што гэта інфармацыя... то бок... Я зразумеў, яна не паклала гэту інфармацыю ў нататкі, так што гэта можа быць тое, што яшчэ не ведае Каміла. На пентамент адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Гэта зробіць нас на крок далей, чым Каміла, так што яна прапануе нам даследаваць гэта прямо зараз. Яшчэ 1000. Вітаю, Вулчара. Давайте я яшчэ раз прабягуся трошачкі для тых, хто далучаецца. Нас я бачу, што трошкі больш стала. Гэта гульня сімулятар Архімага, але мы ўсё яшчэ не сышлі за гадзіну 20, мы не сышлі з экрана стварэння персонажа. Стварэнне персонажа можа быць хуткім, а можа вось праз гэту ўсю гісторыю. Гэта гісторыя, вось канкрэтна гэты ліст, ён хоць і змяніўся, мне падаецца, ён быў іншым трошкі, але гэта хутчэй за змен у раннім доступе. Нас накіроўваюць зараз па кроках Архімага, і зараз у нас ёсць невялічкая інфармацыя, дзе яго можна шукаць. Трэба спачаць з карчмара ў Ньюмарке. Ідзі ў Ньюмарк, пагавары з чаптер-мастерам Валсо, капітулам Валса. Знайдзі страчаную вежу Архімага Мабрэна. Эдар Ара Лунін, няхай дасць табе хуткасці ўся слава. У службе чарадзейству Эліс Дэрбі. На Хайлікс адпраўляецца 1000. Я нагадваю, для тых, хто яшчэ можа не ведае, альбо можа прапускае. У нас ідзе галасаванне за кожную гульню на пятнічны стрым, то бок на заўтра. Сёння скончваецца галасаванне на гэтую пятніцу. І гульня, якая апынаецца на першым месцы, яна трапляе ў пятнічны стрым. І зараз, дайце-ка пагляджу, які расклад у нас увогуле. На першым месцы знаходзіцца Хайлікс, трошкі перагнаўшы Дыска Элізіум. Пентамент Дыска Элізіум знаходзіцца на другім месцы, ззаду літаральна на 300 пунктаў. Пентамент ззаду на 7000, 20 000 мае, і наступны ўжо 4 і 5 яшчэ далей. У нас My Little Pony з 13400 і The Forest з 11500. Галасаванне скончваецца, зараз, каб у мяне мозг не зламаўся, мне падаецца, гэта 8-я гадзіна па Мінску. Правильно же я нічога не скруціў, да? Так, а то ў мяне ўжо плыве дакладна. Мы поні, раней ці пазней яны мяне чакаюць. Так, я спакойна ўспрымаю гэта. Насамрэч, там тыя поні, жарты жартамі, але я паглядзеў, па тыпу проста трэйлеры і там трошкі геймплея, выглядае так, быццам бы там, нармальная такая нехеровая гульня. Я не ведаю, што я не гуляў
Але па тыпу яно падобна на тое, што там нас чакае у прынцыпе нармальная, гэта ну не жарт, яна нармальная будзе гульня. Ніхто не гуляў. Ну, я разумею, што яе дзеля жартаў закінулі, але просто сам факт. Па тыпу гэта не тое, што просто о блин, давайте нешта прыдрукаватае закінем і прапушым. Не-не-не, яно нармальная гульня будзе. Так, у службе магіі Эліс Дарбі. Мы стаім звонку горада. Вы можете абраць увайсці ў горад, калі вы знаходзіце блізка каля яго. У гэтым месцы пішацца галоўныя падзеі, якія здарыліся з вами. Можете націснуць, каб паглядзець больш. Гэтыя туторыялы можна выключыць у меню. Я пакуль іх пакіну. Вось у нас ёсць розная наша інфармацыя, што мы там атрымалі. Вось. Гэта зараз можа мапу мне пакуль нельга карыстацца. Мне спецыяльна зараз правядуць да чалавека, каб я галоўны квест атрымаў сюжэтны. Дык вось, мы можам горад, які нам выпаў, гэта Wellspring. Нагадаю, гэта не той горад, куды нам патрэбна прыйсці. Мы можам пайсці па галоўнаму квесту альбо забіць. Давайте я вам покажу. Гэты горад, ён згенераваны, усе гарады згенераваныя у розных лакацыях. Яны могуць як са сцяной вось простенька, як гэта, могуць без сцяны, можа быць нават цэлая крэпасць і гэтак далей. Так, можна ўвайсці, але у гэтым горадзе трэба плаціць за ўваход. Нас тут не ведаюць яшчэ. Верагоднасць сустрэць гэтых самых ахоўнікаў 0%. Мы можам нават пракрасться і не аплаціць уваход. Аплата 5 залатых. У нас цалкам 510, так што мы можам сабе гэта дазволіць. Давайте дайдзем. Золата. У золата Арэлуна гэта залатыя манеты. Спачатку мець дастатковых грошай нават каб паесці будзе складана. Але існуе шмат варыянтаў, як зарабіць грошай. Квесты, збор і продаж ресурсаў, гандаль, абіранне падзямелляў, гэмблінг і нават выступы ў тавернах. Кожны горад у Арэлуне унікальны. Яго будынкі залежаць ад геаграфіі, доступа да ресурсаў, ад магчымасцяў яго грамадзян, ну, па тыпу жыхароў, і выбараў, якія робяць іх лідары. Так, leadership choices made лордам-мэрам, карацей, пра нацягу часа. Вы можете you travel in town, вы падарожнічаеце па гораду, абіраючы будынак. Некаторыя гарады маюць сцены. Калі так, вы можете вайсці альбо выйсці толькі праз браму, калі яна адчынена, і заплаціўшы вартаўнікам. Гарады без сцен дазваляюць заходзіць і выходзіць тады, калі вы пажадаеце. Сачыце obey. Слово вылетело з галавы. Вядзіце сябе паслухмяна, там, падпарадкоўваецесь. Вот, падпарадкоўвайцеся іх законам, калі знаходзіце ўнутры горада. Не крадзіце, не забівайце или стварайце магію. Альбо яны могуць пачаць у вас шукаць. Ну, па тыпу, ваш статус пошукаў падвысяцца, нам могуць выслаць паліцыю. І так можа пачацца. Гэмблінг? Так, можна грошы ўсе прасадзіць. Нас могуць нават пасадзіць. Карчма – цудоўнае месца, каб вяртаць вашу стаміну, запоўніць ваш жывот і, калі вы галодныя, і сустрэць розных людзей зблізку і здалечыні. Так, можете шукаць іншую частку горада. Калі вы гатовы пакінуць горад, выбераце бла-бла-бла. Добра. Зараз статус усяго горада Wellspring. Гэта вёска невялічкая. Мы можам ісці ў любы будынак. У кожным будынку, зараз я, напрыклад, прыйдзем на рынок. Узаемадзеянне. Гэта чалавек, які назірае за гэтым будынкам. Кожны чалавек у Арэлуне мае свой унікальны выгляд, узрост, магчымасці, мэты, сям'ю і эмоцыі.
У іх ёсць жыццё, якія яны жывуць па-за межамі ўзаемадзеяння з вами, і гэта праўда. Ну, па тыпу, кожны персанаж тут персанаж. Так, яны не маюць па тыпу, у нас няма супер шмат взаемадзеянняў з імі. У нас ёсць па тыпу інтэрфейс, праз які мы проста размаўляем з імі. Гэта літаральна вельмі нагадвае Моравінд. Калі ну, персанаж, ён-то мае адзінае, што у Моравіндзе персанаж трошкі такі драўляны. Ён ідзе па сваіх, ён робіць адну камбінацыю, і калі нешта парушыць у ёй, альбо нешта дзіўнае навокал яго будзе адбывацца, ён на гэта ніяка не адрэагуе. Тут персанажы на гэта рэагуюць, па тыпу, у іх змяняюцца адносіны да вас, што вы робіце, як вы з імі дамаўляецеся. Рутыну яны сваю не збіваюць, але з-за таго, што вы можете змяняць гарады могуць расці, змяншацца, у залежнасці таго, што вы робіце ў гэтым сусвеце, гэта можа ўплываць на насельніцтва там і на іх адносіны да вас, калі вы выйдзеце да дастаткова такого глобальнага ўзроўню. Так, вы можете дамаўляцца з імі, альбо будаваць свае асабістыя ну просто вы можете па тыпу просто розныя справы з імі, залежнасці таго, што чалавек, рабіць розныя справы і альбо будаваць свае адносіны. Людзі запамінаюць, што вы гаворыце і як вы да іх як гэта read them, блин. Не лячыць. Не частаваць. Як вы ваши адносіны, карацей, да іх. Гэта можна сашыць вось за гэтай палоскай злева. Рынак. Ну зараз нам туторыял яшчэ на рынак. Гэта рынак, гэта асабісты будынак, у якім знаходзіцца гандляр. Гандляр аб'ядноўвае сабе усе, карацей, увесь гандаль. Ну, па тыпу, ёсць адзін персанаж, насамрэч іх па тыпу там шмат, але ён аб'ядноўвае, каб спрасціць нам узаемадзеянне. Мы сочым за тобой нікчэма. Так. Ну так, ён аб'ядноўвае увесь гандаль у горадзе, звычайных прадметаў у горадзе, але, напрыклад, гэты weaponsmith, збройнік, так я не ўпэўнены, што гэта слова існуе, збройнік прадае яму толькі звычайную сваю зброю, але трымае самае найлепшае ў сваёй краме. Гандляр мае базавыя цэны на свае тавары. Калі горад, які вырошчвае зерне, будзе хутчэй за ўсё прадаваць яго танней, чым горад, які гэтага не робіць. Вы можете прадаць усё гандляру, але калі ім гэта не патрэбна, яны будуць вам даваць толькі невялікі адсотак ад кошта гэтага тавару. На дыскай лізем адпраўляецца 10 000. Вітаю, Івалдаев. Збраяр, магчыма, збраяр. Шляхі гандлю. Гандляры нанімаюць... Так. Merchants, гандляры... Блін, трейдер. Гэта ж таксама гандляр. Блин, як так вас раздзяліць? Карацей, ёсць тыя, хто перавозіць тавары. Купцы наймаюць гандляроў, якія падарожнічаюць ад горада да горада, купляюць тое, што патрэбна гэтым гарадам, і прадаюць тое, што ім... І прадаюць за дадатковую кошт. Ну, карацей, так, перапрадаюць у розных гарадах. Вы можете бачыць, як яны... Пачакайце, вось гэтай механікі не было. Гандляры, вы можете сачыць за тым, як гандляры перасоўваюцца па мапе. Яны, звычайна, першыя, хто сустракаюць монстраў, якое такім чынам, калі яны іх сустракаюць, то гэта гандлёвы шлях зачыняе. Гэтага не было, калі я апошні раз гуляў. Гэта нейкая новая механіка, я пра яе не ведаю. Актуальнае гастранамічнае пытанне. Задавай. Выбачце, мега па-азерскі, я прапусціў, не заўважыў. Deliver the Moon, яшчэ адправіць на 2500. Так, дайце-ка я пасачу яшчэ раз, што ў нас па лідарам. Дыска Elysium адарвалася вельмі моцна на 10 000, 36 760. Гэта будзе складаненька перабіць. Айдикс 27 000 і Pentiment 20 000. Гэта наша тройка лідараў. Галасаванне скончыцца праз паўгадзінкі, трохі ўжо менш, 27 хвілін. І паглядзім яшчэ. Можа, хтосьці мае яшчэ 10 000 схаваных.
Якую рыбу лепш запечь да бульбы? Ммм. Запечь. Не упэўнены. Я вось так я трошки згодны з арыганай, але калі ўжо рэч пра запікаць, то я не упэўнены. Так. Вось. Я хацеў паказаць прыклад. Вось ёсць персанаж. Вось у яго ёсць настрой, бягучы настрой таго, як у яго ідуць справы сёння. У яго ёсць меркаванне аб нас. Мы можам падвышаць яго, мы можам дамаўляцца, мы можам кампліменты яму гаварыць. Можна вось гэтую сістэму, якую я гаварыў, сістэма Моравінда. Распавядзі мне больш. І вось усё, што ёсць, што мы даведаліся да гэтага моманту, а гэта літаральна мы толькі пачалі гульню. Давайте спытаем яго наконт канклава. І што ты ведаеш наконт канклава? Магі і арыстакраты былі у вайне паміж сабою. Калі шчыра, адказы могуць яны так-то супадаюць, але ёсць людзі, якія, напрыклад, гэтых адказаў не ведаюць. Яны могуць нам падказаць адказы, па тыпу спытайце вось у гэтага чалавека, ну, хутчэй за ўсё ведае больш. Ён можа быць у гэтым горадзе, і нам трэба спытаць, а дзе ты чалавек знаходзіцца? Рамансіць я яшчэ не ведаю. Шчыры адказ не ведаю. Я ўпэўнены, што нейкую вяселле там потым і ажаніцца на кімсьці, гэта альбо выйсці замуж, як атрымаецца. Ёсць ва ўсіх, ну, яны плануюць гэта дадаць, але зараз не ведаю, я настолькі адносіны не падвышаў. Мой персанаж загінуў раней. Запякаў фарэль, але сярэдзіс таксама маецца. Мне падаецца, фарэль у прынцыпе гучыць, я па тыпу ты сказаў, я такі, гэта магчыма нармальна, добра, неблагі варыянт. Гучыць як добра. Так вось, магі і арыстакраты былі ў вайне на працягу доўгага часу. Калі вы без розніцы, ці згодны вы з тым шляхам, які яны у выніку скончылі, канклаў без розніцы, як вы да гэтага адносіцеся, але канклаў зрабіў так, каб гэта, ну, каб зрабіць, паставіць усё ў мір. У выніку канклаў уплывае на арыстакратыю, а арыстакратыя ўплывае на канклаў. Там нейкая такая па тыпу дамова ёсць паміж імі. Трэба ведаць, ці варта гульню жаданкі закінуць. Я рэкамендую пасачыць за тым, на жаль, ну, бо тыпу, 1,5 гадзіны, я скажу вам, тое, што мы рабілі 1,5 гадзіны, гэта не галоўны геймплей гульні увогуле, гэта стварэнне персанажа, абёрнутае ў паглыбленне ў сусвет. Як я разумею, што потым яны плануюць дадаць больш гэтых па тыпу пачаткаў, розных сюжэтаў для сусвета, які вы згенеравалі, але зараз ён адзін, таму, хутчэй за ўсё, стварэнне сусвета, калі ўжо вы 2-3 персанажаў зрабілі, вы будзеце проста хутчэй бы ў сусвет, таму што вы жадаеце працягнуць гісторыю гэтага сусвета і паглядзець, куды ўсё пойдзе. І так, я згодны з мета-Егором, у сэнсе 30 плюс пажылыя. Так, што мы можам яшчэ спытаць? У нас ёсць, памятаеце, у нас ёсць Алан Валта, гэта той чалавек, да якога нам сказалі прыйсці да яго. Вось веды пра канклаў. Ёсць веды проста, агульныя веды пра канклаў, яго можна было спытаць. Але ў нас ёсць канкрэтна па нашаму квесту. І горад Нью-Марк. Нам сказалі зараз, для тых, хто не вельмі сачыў, нам прыйшло пісьмо ад нашай настаўніцы, самай першай настаўніцы нашай рэпетытара па магіі. Перад тым, як мы пайшлі ў акадэмію, ад яе прыйшло пісьмо, што яна жадае, каб мы знайшлі, яна сказала, што наш лёс у тым, каб стаць архімагам. І зараз у нас ёсць канкурэнт, гэта тая ж самая дзяўчына, з якой мы вучыліся ў акадэміі. Але яна не ведае, што хутчэй за ўсё пра архімага ведае нешта Алан Валта, які жыве ў Нью-Марке. Мы можам спытаць гэтага персанажа зараз па тыпу Нью-Марк, дзе ён? Мы да гэтага дабярэмся, давайте спытаем пра Камілу. Гэта вось тая наша сяброўка, якая якраз такі і з'яўляецца нашым канкурэнтам. Каміла, што ты пра яе ведаеш? Не, так, што ты ведаеш пра яе?
Гэта не тая жанчына, якой ты жадаеш сустрэцца, гэта дакладна. Будзь асцярожен. Давайте яшчэ. Ой, блин, я нешта. Рынок. Вяртаемся. Распавядзі мне больш пра Камілу. Што ты думаеш о Каміле? Я не ведаю нікога ў гэтым горадзе з гэтым іменем. Але як ты, блин, нам адказал на гэтае пытанне па тыпу? Так, дзе яна знаходзіцца? Я не ведаю, дзе яна знаходзіцца. Добра, ён нічога пра яе не ведае. Не дапамагаеш, хлопец? Ну добра. У прынцыпе, нам з ёй спаткацца. Нагадваю, мы з усяго выпуска магаў насамрэч самы слабы. Мы усе нашыя сябры прайшлі экзамены лепей. Нам трэба яшчэ мацавацца да ўзроўня сваіх, скажем так, сяброў, не сяброў. У нас, насамрэч, у нас жа ёсць сяброўка. Сара Пудзі. Сара Пудзі. Дзе Сара Пудзі? Я нікога такога не ведаю. Сара Пудзі... Што ты ведаеш о ней? Блин, пачакай. Я не тое націснуў нешта. Што ты аб ёй ведаеш? Не, ён такога чалавека ўвогуле не ведае. Так, яна каза, та яшчэ каза. Мы з ёй пасварыліся ў акадэміі, яна зараз літаральна вораг. Я не ведаю, хто гэта такі. Ты дакладна ўпэўнена, што ты ў правільным горадзе? Можна патрындзець з ім проста за жыццё-быццё, але нас у першую чаргу наш шлях ляжыць да Ньюмарка. Ньюмарк. Ты ведаеш, як дайсці да Ньюмарка? Дзесьці на захад 7 міляў. 7 міляў гэта па тыпу 7 гексаў на мапе, мы яшчэ да гэтага вяртаемся. А скажы-ка мне, што ты ведаеш аб гэтым горадзе? Гэта невялічкі горад. Вядомы на ўсю зямлю за яго кавалёў. Націснуць, каб больш даведацца пра стварэнне зброі ад яго. Дзе знайсці мне майстра зброі? Мне падаецца, гэта таксама новы контент. Дзе знайсці? Ты можаш пайсці да зброі Іво. А хто такі Іво? Ну, ён знаходзіцца ў гэтай самай каваль, карацей, мясцовы. Добра. Што ты прапануеш мне? Зброю розную. Грошы ў нас ёсць, але мне трошки шкада іх траціць. Нам трэба зрабіць, нам трэба працу знайсці. Давайте працу знойдзем, а то ж мы, блин, як придурок. Выбачце, придуркавата я. Увогуле, давайте інвентар наш паглядзім. І вогуле, дзе там было, зараз узгадаць бы, вось. Персонаж. Добра, паходні ёсць. Дзве паходні... О, блин, я запаліў паходню. Я придурок. Добра. Кнігу у нас няма, якія пачытаць. Ну і добра. Паходню трэба набыць, а то я тут трошки... Мне падаецца, вось да цябе трэба прыйсці. Ты можаш прадаць мне, калі ласка, паходню? Давайте набярэмся некалькі. Але яго ведае. З ім нават размаўляць не будзем. Калі важна, будзем ужо яго якія квесты. Можа, мы можам спытаць, можа нейкая праца ў яго ёсць для нас. Так. Калі у тебя есть час, мне бы спатрэбілася трошки дрэва. З усімі гэтымі маладымі чараўнікамі і гэтымі adventurers, усё з головы летае, авантурыстамі, якія адпраўляюцца ў дарогу адсюль. У мяне амаль скончваюцца паходні на маім складзе. І Клэріан размясціў заказ на яшчэ 30. Як наконт 5 кавалкаў, 5 дрэваў, карацей, логз, як яны. Проста. Яны патрэбны як у Darkest Dungeon, яны спрашчаюць паход у падзямелля, так. Гэта мусіць скапілі, не, я спадзяюся, не. Такое магчыма, мне падаецца, там ёсць па тыпу разуменне, што ў гэтай мясцовасці штосьці можа быць у недахопе, яно будзе даражэй. Так, мне 5 хопіць. Давай-ка зробім. Калі атрымаецца, мы адправімся. Так. Дзякуй вялікі. Гучыць так, быццам бы Клэріон адпраўляецца на нейкую вялікую экспедыцыю. Магчыма, знайшоў след вялікай колькасці старых скруткаў у гэтай мясцовасці. Слухай, не кажы гэта пра гэта канклаву. Яны вельмі яны вельмі сквапныя на такія рэчы. Ну, не сквапныя, а па тыпу тэрытарыяльна, ім не падабаецца, калі на гэтай тэрыторыі дзесьці паблізу тут іх шукаюць рэчы, якія могуць іх саміх цікавіць.
Так. Табе патрэбніцца трошкі пашукаць яшчэ падыходзячае дрэва і упэўніць, што ў цябе ёсць акс. І тут памылачка. Добра. Дрэва. Дзе мне яго знайсці? Большасць людзей атрымлівае яго ў ксенары, можам набыць яго проста. Калі ты жадаеш трошкі сабраць самастойна, я чуў, што на ўсход адсюль у адной мілі ёсць яшчэ. Так. Добра. А ты можаш мне прадаць? У мяне ёсць сякера? Сякеры няма. Давайте набудзем сякеру, заробім грошай. Тут говорят, любіць старыя скруткі. Так, гэта той же самый. Дзе ў мяне? А ці павінен? Мне падаецца, не павінен узброівацца ёй. Ну так, альбо сякера, альбо наш меч. І мне падаецца, для нас, в прынцыпе, гэта аднолькавая... Не, сякерай складаней карыстацца трошкі для нас. Ну, добра. Нам рацыёны бы яшчэ... у іх і тут дрэннае. У залежнасці ад таго, які горад, тавары таксама адрозніваюць. Так што, можна... Нешта ты не набудзеш у маленькім горадзе проста. З прыпасаў нават нармальных. Мы будзем цікавы. Мы будзем займацца чым толькі заўгодна, але не тым, чым займаюцца архімагі. Так. Ці ёсць у мяне... в прынцыпе, нармальна. Нармальна мы прыгатаваныя. Мы вельмі моцна. Паглядзіце на нашы здольнасці. 3 уважлівасці. 3 пераканання, як я яшчэ гаварыў, угаворы. 3 ўзровень. 28 моцы. Мы вельмі моцная накачаная архімаг. Архічарадзейка. Усяслава архіперамацаваная чарадзейка. Дагляд за жывёламі 20. Выжыванне 3. Хуткасць перасоўвання 50. Максімальная абарона 70. Я не ведаю дакладна, што яны даюць. Рэзіст розныя рэзісты і ўсё гэта вось. Асноўныя скілы вось тут, якія мы атрымлівалі з нашу гісторыю. Мы сябе добра адчуваем, нам 17 гадоў. Як я разумеў. Так, мы нарадзіліся 17 гадоў таму. Мы літаральна будзем херачыць усіх проста нашым мячом зараз. Так, паходні. Мы запалілі паходню, зараз будзем хадзіць з ёй, як гэты. А што у зброі можна набыць? Звычайны меч? Нічога такога, тут ён не вельмі развіты. Мы можам дапамагаць ім. Калі мы робім розную справу, то гэта паляпшае будынкі. То бок калі мы робім квесты, гэта нават дае эфект на сусвет. Давайте-ка, я спытаў ужо, дзе знаходзіцца 10 на 7 міль на захад, нешта такое мне сказалі. Так, давайте-ка. Распавядзі мне... Вось, у нас дадалося новых. Так, Ньюмарк. Дзе он знаходзіцца? Так, на захад. Пойдзем на захад, паглядзім, што ўвогуле там. Мы ж, як гулец, мы-то не ведаем, дзе мы ўвогуле знаходзімся, як тут выйсці. Вось, пакінуць. Сышлі з горада. Гэта галоўная мапа. Тут, в прынцыпе, зараз мне распавядуць, як яно працуе. Можна сустрэць розных ворагаў, нам прыйдзецца альбо змагацца, альбо бегчы ад іх. Адзін гекс на мапе гэта 1 міля. Што вельмі важна, калі мы пытаем кірункі ў сусвеце. Дык вось, сусвет здаравенны. Мы пачынаем вось ад гэтага горада і ведаем, чамусьці пра сусвет недастаткова. Кожны гекс патрабуе некаторы час, каб перайсці. І вядома, па дарозе ісці прасцей. Мы знайшлі нейкія... выбачце, я не тое націснуў. Можна адзначыць сабе лакацыю? Так. Я ведаю, што можна даглядзець. Мы можам спыніцца на любым гексе, і на кожным гексе ёсць свае рэсурсы, якія мы можам даследаваць яшчэ. Так, мы яшчэ знайшлі сляды монстраў тут. Час ідзе, калі мы нешта робім, гэта страчваем, у нас ёсць здароўе, у нас ёсць нашая стаміна, наколькі мы стаміліся, і нашае адчуванне. Мы можам проста дрэнна сябе адчуваць, таму што мы спалі дзесьці ў дрэнных месцах, нас проста рознымі атакамі пабілі і гэтак далей. Справа ў тым, што здароўя ў нас насамрэч не шмат. Мы даволі, што б мы не рабілі, мы у першую чаргу
чараўнік. Наша мэта, як бы мы не змагаліся, у першую чаргу яшчэ абараніць сябе. У нас пакуль ніякіх мэтаў бараніць сябе нармальна няма, у нас няма ніякіх заклёнаў на гэта. Увогуле, няблага было бы вывучыць нейкую магію, якая дазваляла бы нам бараніць сябе просто, по тыпу схавацца нейк. Так, нам не трэба зараз, давайте даглядзім, што ў нас навокал ёсць. На некаторыя рэчы робяцца праверкі, і гэта кідок літаральна дайса на D20. Для тых, хто не ведае, гэта такі, ён не кубік, ён дайс уже называецца, таму што ён не кубічнай формы. На ім 20 бакоў, і ён можа даць нам лічбу з 1 до 20. Вось. Чым больш мы карыстаемся, тым больш падвышаюцца наш досвед у гэтай магчымасці. Напрыклад, усе дзеянні патрабуюць стаміны, гэта навучанне. Вось. Наш узровень на гэтаксама выжывання з'яўляецца 3. Мы выкінулі 16, і разам мы атрымалі результат 19. Складанасць гэтага кідка была 0 насамрэч. Нам гэтага хапіла выжывання, каб разабрацца, што тут адбываецца. 1 на дайсе заўсёды правал. У нас атрымалася. У нас тут ёсць яшчэ трошкі джейд, гэта як ён? Зараз. Джейд. Нефрит, вось. Тэмпература -2. У прынцыпе, нічога цікавага. Але тут ёсць дрэва, давайте яго пазбіраем. Оп, да раніцы мы рубілі дрэвы. На Disco Elysium адпраўляецца яшчэ 9500. Нагадваю, што галасаванне скончваецца праз 3 хвіліны. Засталося амаль нейкага часу. Так што, калі ласка, галасуйце, калі у вас ёсць жаданне прасунуць нейкую гульню, якая вам падабаецца. Складана будзе перабіць зараз Disco Elysium, калі шчыра. Вось, даволі шмат. Дайце-ка я зазірну. Так, 39-260. Вельмі замацавалася. А вось, то вы можете прасоўваць. Нават калі гульня не пераможа, нават калі гульня не пераможа, гэта не страшна, таму што вы можете прасоўваць гульню на працягу доўгага часу. То бок, заўтра, калі увогуле зараз, калі скончыцца галасаванне, гэтыя поінты з гулін не знікнуць. Яны ўсё яшчэ застануцца на ёй. Так, акрамя, выбачце, я ўжо даволі стомлены, і мне складана трошкі фармуляваць сваю думку. Гульня пераможца ў галасаванні, толькі яна спускаецца ў самы низ. Гульні, якія не перамаглі, яны застаюцца з той же самай колькасцю. Таму вы можете прасоўваць нейкую гульню на працягу нейкага часу. І раней ці пазней, калі пакуль вы будете працягваць яе прасоўваць, яна пераможа. Так. Зберам яшчэ, ён сказаў 5 яму патрэбна, так? Давайте трацім нашу стаміну. Нам ужо 2 ёсць, 3, 4, 5. Сабралі для яго дастаткова? Так, дастаткова. Каштуе не шмат, але хутчэй за ўсё з таго, што яму вельмі патрэбна, мы на гэтым трошкі заробім. Пойдзем на этот горад. Стары сектор атрымлівае 1000. Добра. Мы можам увайсці у... Зараз ноч, таму людзі ў асноўным ужо не працуюць. Рынак зараз таксама адключаны. Стары сектор яшчэ 1000 атрымлівае. А ці я пагляджу за прагрэсам стары сектора, мне цікава. Стары сектор. 4600. Так. Пум-пум-пум-пум. Нам не здаецца не тое, каб шмат. Мы можам пайсці проста ў карчму і там час пабавіць. Эмма Пінш. Пачакайце-ка. Эмма Пінш, а ты не... Выбачце, яшчэ адзін момант, які я не распавёў, хацеў паказаць. Ёсць персанаж, які даглядае за гэтым месцам, але ёсць тыя, хто проста прыйшлі ў гэты будынак. З-за таго, што людзі перасоўваюцца паміж будынкамі, яны могуць наведаць. Вось, напрыклад, Эрменільда Тіпл. Яна тут проста гандляр, гандляр, які прыбыў у гэты горад. Можна проста спытаць, якія справы, яны потым накіруюцца кудысьці далей у іншы горад. Пераможца ў нас з 39 260, гэта да халеры. Гандляр ці гандляр, як ён там быў?
Мерчант і трейдер гэта гандляр, а той по типу як купец, нешта такое. Нешта такое бере. Гандляр і гандляр, насамрэч. Перамагае Disco Elysium. Давайте так, я зараз не толькі патрэбна прадстаўляць гэтую гульню, але і нават калі мы трейдер паглядзім, для тых, хто не ведае, то гэта шмат чаго не раскажа, але давайте паглядзім, бо мне самому цікава, я не бачыў насамрэч трэйлера да гэтай гульні. Ні разу. Так, зараз я адчыню. Disco Elysium. Трейдер. Ёсць The Final Cut трейлер, альбо The Game Awards. Давайте возьмем больш доўгі па часе The Final Cut. Зараз тут реклама скончыцца ў мяне. Оп. Ёсць. Я зараз переключуся на YouTube. Дайте мне момент. Get up, detective. One last time. The great city at the end of the world is waiting. So, get out there, solve the murder with a unique skill system at your disposal. Carve your own path across an award-winning open world. And uncover even more in this groundbreaking role-playing game. Meet and get to know more of the locals. Welcome to reality, baby. Sure thing, champ. Lead the way. If you could only find your gun. It's okay. With full voice acting for every single one of the city's beautiful people. Yes. I'm going to unplug the microphone, okay? And leave a bigger mark behind you in new quests. You're big boys, you can handle it. Enjoy the definitive edition of this hit RPG, Disco Elysium, The Final Cut, a free upgrade for all players. Але вам падаецца, што нігалер не зразумела. Я зараз хуценька распавяду. Трэйлер не паказвае гэтую гульню, увогуле яна пра тэкст насамрэч. І пытанне наконт мовы гэта вельмі шчыра, вельмі важнае пытанне, што мне рабіць з гэтай гульнёй, я яшчэ сам не ўпэўнены. Я буду абіраць яшчэ ў працэсе. Ну, па тыпу, можа сёння пасяджу, падумаю. Гэта гульня пра тэкст, пра тое, як добра прапісаны персанажы, пра тое, якія размовы адбываюцца, а падзеях, якія там адбываюцца. Яна не пра графіку зусім. Ну, графіка там прыемная, і ўсё роўна геймплей таксама цікавы. Але галоўнае, гэта яна як бы спрабуе быць РПГ, але зусім нечаканага места, з нечаканай кропкі яна пачынае. Вы ўсё роўна гуляеце з аднаго персанажа, але вельмі важна, то вы ўнутры сябе, унутры персанажа абіраеце, мне падаецца, там 16 альбо 20 іншых персанажаў. І ў залежнасці ад таго, наколькі яны моцныя, гэтыя персанажы, вашы скілы, скажам так, вашыя здольнасці, яны маюць свой характар і сваё меркаванне на падзеі. Яны, магчыма, сапраўды лепш на кансолі. Ну, я на кампе гуляў. У мяне, падаецца, я не ўпэўнены, ёсць яна ў мяне на PlayStation, і ў любым выпадку ў мяне няма карты захопу, каб нармальна для вас стрыміць з PlayStation. Вось. Дык, аб чым я?
Гэта гульня аб тэксце, аб размовах і самае галоўнае аб тым, што вы, напрыклад, у вас ёсць па тыпу так ваше меркаванне, але ёсць меркаванне яшчэ ўсіх вашых 20 асабістасць як это персонажаў унутры вас, якія маюць на любую фразу, на любую сітуацыю, у іх ёсць сваё асабістае меркаванне. І што яны гавараць і калі яны гавараць альбо не гавараць, гэта вельмі ўплывае на тое, як вы будзеце гуляць у гэтую гульню і як вы будзеце ўспрымаць гэты сусвет. Вы можаце яго зразумець зусім па-іншаму, калі вы гуляеце з іншым наборам гэтых істот. Альтер-эго, так. Розум галоўнага героя распадаючыся херня, там вельмі гэта галоўная тэма ўвогуле гульні. Ачмурэнна, тэксты там кабзда, якія складаныя. Ёсць у мяне з гэтым праблема, таму што я яе гуляў у арыгінале, калі там было ўсяго некалькі моў, па тыпу 2-3. Я яе прайшоў тады далей за ўсё. Ну, па тыпу, я яе не скончыў. Я прайшоў даволі шмат, і я думаю падключыць нейкую інтэграцыю з Твічом, каб у вас была магчымасць час ад часу галасаваць. Ну, я не ведаю, каб я не ствараў галасаванне, а именно канкрэтна інтэграцыю. Паглядзець увогуле, што існуе. Я, можа, зараз гэта сёння пагляджу, якія варыянты ў мяне ёсць. Бо я не жадаю трапіць... Калі я буду гуляць, хутчэй за ўсё я просто паўтару, таму што я звычайна гуляю за сябе. Ну, па тыпу, я гуляю самога сябе. Трошкі падмяняю, але звычайна галоўнае пытанне такія па тыпу ці рабіць гэта, ці не рабіць. Я ўсё роўна буду прымаць тыя, якія блізкія да мяне. Але гэта значыць, што мы апынемся ў той жа самай гісторыі, прыкладна, у якую я і праходзіў. А я жадаю для сябе нейкага новага досведу. Вось. Таму я пагляджу, што ёсць па інтэграцыях. Я не ўпэўнены, ці ёсць яны, павінны быць. Гульня проста крычыць аб гэтым. Наконт мовы я таксама не ўпэўнены. Я бы жадаў ангельскую, але ведаючы, як мне складана перакладаць, ну, па тыпу гуляць я без праблем магу. Я разумею словы, я разумею, аб чым гаворка, але ў мяне няма такога, што я ведаю пераклад некаторых слоў. Я іх літаральна не ведаю, я карыстаюся гэтымі словамі на ангельскай, але не магу сказаць, што яно значыць. Ну, я магу яго проста апісаць па тыпу сваімі словамі. Але я дакладны пераклад, мне трэба парыцца яшчэ, узгадаць яго. Ось такая праблема. Таму, а за таго ж там так складана, там літаральна як тэатр, магчыма, гэта будзе адзіная гульня, якую мне прыйдзецца запускаць на расейскай. Я не ўпэўнены, ці ёсць там украінская. Калі ёсць украінская, я абавязкова яе возьму. Калі там няма, то можа я возьму расейскую. Я яшчэ не ўпэўнены. Я буду прымаць гэта рашэнне. Няма там украінскай. Окей. Вось. Магчыма, я возьму расейскую. Я ведаю, што яе дадавалі потым, значна пазней. Гаворка пра дыска Элізіум. Гэта можа будзе адное выключэнне, якое я ўжо не пацягну. Калі мой перакладач справіцца, то я паспрабую, пазапускаю, пабегаю трошкі, таму што ведаю пачатак, і таму, ну, нармальна, я магу хоць праглядзець базавыя размовы. Можа, аўтаматычны перакладач будзе нармальна спраўляцца, і мы працягнем на проста на маёй агучцы. Можа, дзве мовы ход кіем. Так, я ўзгадываю, можна ўзяць дзве мовы і пераключаць ход кіем. Гэта нейкім модам робіцца, альбо гэта ўбудавана ў саму гульню? Таму што гэта будзе ідеальны варыянт. Калі стамляюся, падглядаю слова, ну, па тыпу, таму што большую частку сэнса... Бывае такое, што проста цэлы сказ мне складана перакласці, потому што ён амаль не мае сэнса, ну, яго, па тыпу, яго поўнасцю трэба перабудаваць, вось такімі сказамі складаней за ўсё. Убудавана. Добра, я праверу сёння, як гэта працуе. Мы возьмем тады ангельскую, як базовую, і расейскую, каб падтрымаць, і калі я забудуся на нейкія словы, як перакласці. Альбо проста будзе складаней, таму што я не хачу карыстацца расейскай, таму што гэта мяне збівае. Я і так дастаткова русізмаў выкарыстоўваю, асабіста чамусьці апошнім часам. Я не ведаю чаму, нічога не змянілася, апошнім часам я выкарыстоўваю русізмы. Больш актыўна, чым раней. Не магу гэта неяк сабе патлумачыць, але такое ёсць. І у гульне на стрыме я хацеў бы ўсё ж такі карыстаць іншую мову, каб мне неяк падзяляць. Таму што гэта проста прорва, мне падаецца, русізмаў будзе. Вось. Добра, давайте працягваем. Мае каты нагадваюць мне, што так-то ўвогуле час бы і паесці. У нас трошкі змяніўся расклад, і каты ядуць трошкі ў іншы час. Я жадаю паказаць вам далей, як працуе
Archmage Rises уздым архімага, таму што у яго вельмі шмат, мы толькі закранули літаральна самую пачатак, мы просто размаўлялі з персонажамі, мы не бачылі бойку, мы не бачылі даследавання падзямелляў, мы не бачылі будаўніцтва вежы, я не ўпэўнены, што ў мяне хопіць грошай за стрым накапіць, каб пачаць будаваць яе. Вось. Потым, калі што, гэтую вежу, калі мы пабудуем, мы пачнем, ну, і мы памрэм, напрыклад, мы пачнем у іншым месцы сусвета, і, што цікава, нягледзячы на тое, што мы пачнем у іншым месцы, мы можам прыйсці і заняць нашу жа вежу папярэднюю. Тыпу, ну, мы ведаем, там нейкі мужик будаваў вежу, альбо жанчына, дагэтуль памёрла, ну, так вось, можна я займу яе? У прынцыпе, вы можете працягваць за іншага персонажа будаваць сваю жа вежу. Мо яшчэ пастрыміць гэту гульню, мяне зацікавіла, але тэма сексаў не раскрыта. З ім яшчэ разабрацца трэба будзе. Ёсць жаданне пастрыміць, у мяне ёсць жаданне нават зараз працягнуць. Просто што каты мне нагадваюць, што па тыпу, ну, чалавек, часта паесці, ты што робіш? Вось, таму я прапаную так, давайте я улезу ў нейкую бойку, пакажу яе, паспрабуем, возьму нейкі квест на тое, каб разабрацца з нейкімі гоблінамі альбо нешта такое. Вітаю, Эмма Пінч. Мне падаецца, я ўпэўнены, што нашая дзе там Каміла Нот, Сара Подді. Чаму мне падаецца, што імя знаёма, ну, фамілія знаёмая? Імя па бацьку Пінч. Дзе ты? Няма. Добра. Такое адчуванне, што літаральна бачылі ў гэтым праходжанні. Ці ёсць у цябе... Ага. Так, ці ёсць у цябе праца да мяне? Мне трэба адправіць у Капітолій да канклава адправіць нейкі ліст, але яно канфідэнцыяльнае. Ці будзе ў мяне час на гэта? Не, давай мы нешта іншае пакуль. Можа, нейкая праца яшчэ ў кагосьці ёсць? Трэба парамаўляць за місходзі броннікам. Правер Уэллспринг, гэта мы ў гэтым горадзе. Ён звычайна... Уэллспринг. Ну так, это гэты горад. Я ўпэўнена, што у Тэабальда Орама, гандляра, яму патрэбна трошкі дапамогі. Яго можна знайсці у яго дома. Слухайце, мы можам да Орама адразу пайсці? Пагрукаем у дзверы? Вось гэты гандляр. Добра, што адчыніў. Ну мы не занадта позна, яшчэ 9 толькі. Так. Дзякую вялікі, што ты тут ёсць. Я чакаю прыбыцця тавараў з Магдалена і з Ньюмарка ўжо 5 тыдняў, але ад Магдалены з Ньюмарка ўжо 5 тыдняў, але яна так і не адправіла гэтага, таму што як апынулася, ваўкі ёсць на дарозе, і яе кіраўнік павозкі, кіроўца павозкі, занадта напужаны, каб адправіцца ў гэтае падарожжа. Я жадаю, каб ты пазбавіўся ад іх і расчысціў гэтую дарогу. Я спадзяюся, ты не баішся ваўкоў? Не, я павінен? Вядома, што не. Добра, я увогуле не ўпэўнены, што там існуюць хоць нейкія воўкі. Мне падаецца, што яна проста спрабуе неяк, ну, по тыпу не выбачаць, excuse, это по тыпу знайсці нейкую прычынную нагоду, каб не рабіць гэтага. Першапачаткова іх было шмат, але потым раптоўна кожная карета ў горадзе страціла кола ў той же самы тыдзень. А зараз вось гэта, вы бач мяне, але я вельмі скептычны да гэтага. Так што забей трошкі ваўкоў, трошкі, можа, 3, пакажы гэта іх скуры Магдалене ў Ньюмарку і атрымай мае тавары. Мне нават без розніцы, калі воўкі будуць знаходзіцца каля дарогі альбо не. Просто найдзі некалькі. Так. Можна выбачыць. Так, добра, прымаем гэты квест, капцы ваўкам. У нас ёсць сякера, пайшлі разбірацца. Увогуле мы трошкі стомлены, давайте ў таверне яшчэ паспім перад тым, як куды-небудзь накіроўвацца. На жаль, гэтая таверна невялічкая, у яе можна паспаць у канюшнях. Можна пачысціць канюшні і зарабіць трошкі грошай, але гэта наша стан трошкі падзнізіць. І мы яшчэ трацім 3 дні на гэта. Вось. Пачаць драку, гэта будзе весела для нашага персонажа,
але страцім трошкі здароўя, магчыма, і будзе і пагоршым адносіны з карчмаркай Эмма Пінч і таксама з гасцямі, хто бы там ні быў зараз. Можна паесць, тут у іх ёсць зараз яйкі смажаныя, можна папіць элю і пагуляць у карты. Ну, давайте мы пачнем у канюшнях. На жаль, наш стан падзнізіцца, і well-being, гэта па тыпу, як мы сябе, адчуванне просто наше падзнізіцца. Мы набярэм здароўе, але самае галоўнае, што мы вяртаем сабе стаміну. Канюшні выглядаюць, ну, так сабе. Адпачываем тут. Лепей не будзе, таму што гэтая таверна занадта маленька. Увогуле горад вельмі маленькі. Ну, па тыпу... Не, ён не благі, ёсць яшчэ менш. Але гэтага недастаткова, каб ну, нешта крутое было. Лепей рабіць квесты для персанажаў, тады горад пакрыху будзе паляпшацца. Таму што у іх ёсць праблемы, якія трэба вырашыць, якія спыняюць горад ад таго, каб ну, пашырыцца, напрыклад. Так, ідзем шукаць ваўкоў. Давайте шукаць. У нас ёсць нейкія сляды тут. Давайте паспрабуем. Мы, на жаль, дрэнна з такім спраўляемся. Мы правалілі. Мы не ведаем, што гэта за сляды. Ідзем далей па дарозе. Таксама нейкія сляды ёсць. 20-ка нам пашанцавала. Складанасць 23. Результат... Складанасць 25. Результат агульны 23. То бок мы не прайшлі нават з крытом. Мы ўсё яшчэ не разумеем, што гэта за сляды. Ёсць сляды больш зразумелыя. Так, складанасць праверкі залежыць ад таго, якое было надвор'е апошнім часам, як даўно былі пакінуты сляды і кім яны былі пакінуты. А таксама ад таго, па тыпу ўвогуле нашай уважлівасці там альбо нешта чагось такого. Ці можна ўшчыкнуць сімпатычнага афіцыянта? Такога не бачу варыянта. Акрыт не працуе ў любым выпадку. Мне падавалася, працуе. Я быў упэўнены, я нават задзіхацеў. То бок, я упэўнены, карты працуюць у гульне. Просто я здзіўлены, што правалілася, таму што раней, ось, зноў мы і з гэтымі слядамі не разабраліся. Нагадаю, мы выслежваем, як... Ну, так сабе, карацей, мы ў гэтым не майстары. ВТВ, выбач, што гэта маецца на ўвазе. Гэта, па ідэі, я гавару, 20-ка павінна быць крытом, то бок мы абавязкова перамагаем. І раней яно так і было. І можа, яны нешта змянілі. Анімацыя была дакладна. То бок, можа, у нас, не ведаю, можа, мы правальваем таму, што яшчэ чагосьці не выконваем. Я не ўпэўнены. Гэта мы нарэшце зразумелі. І знайшлі, што гэта сліды кракадонаў. Я нават не ведаю, хто гэта нахрен такія. Давайте паглыбімся кудысьці. Я, не паглядзеў, куды яны вядуць. Мы ж яшчэ... Оп. Нехта пяе ў лесе. Вы чуеце, як хтосьці нейкія дзіўныя спевы, якія ідуць адкульсьці паблізу. Храбра збегчы. Шукаць, што увогуле, ну, адкуль ідуць гэтыя спевы, нам трэба наш досвід, наша магчымасці па назіранню, ну, такія сабе. Альбо крэатыўнасць высокая. Можна пачаць пець у адказ. Так, давайте паспрабуем пашукаць. Складанасць 12. Мы выкінулі 7. 7 плюс наш навык, ён складае 10, і мы не праходзім праверку. Давайте пашукаем яшчэ. Складанасць падвышаецца, і мы выкідваем 19. У гэты раз мы прайшлі. Нарэшце, пасля гадзіны пошукаў вы знайшлі, адкуль ідзе гэтыя спевы. Малады мужчына сядзіць на камяні каля крік. Што такое? Што такое крік? Крік. Ручай, вось. Каля ручая, і ён грае на сваёй лютні. Ён дакладна працуе над сваёй новай песняй. Ён завітвае вас, каб вы да яго далучыліся. Давайте пасядзім, паслухаем. Вы далучыліся, каб проста пабачыць, як ідзе працэс напісання песні. І ён згодны. Пасля гадзіны у яго
з'явілася складана з нейкім вершам. Яны адцяняюць свае заклёны без усялякіх сумневаў, і потым гобліны усе прыходзяць, і вы спрабуеце дадаць ад сябе. Ну, можна, з-за таго, што гэта ангельская, па тыпу можна ў рыфму нешта. They cast their spells without any doubts. Then goblins all came running out. All of the body parts turn about. Ну, гэта out, gout. The sore on my foot might just be some gout. Мне падабаецца па-апошні. Па тыпу пыл на маіх бутах можа быць усяго лишь гаут. Што такое гаут? Гаут гэта падагра. Што? Добра. Окей, давайте херачым. Яму не вельмі падабаецца наш варыянт, а гэта залежыць ад нашага яшчэ досведу ў крэатыўнасці. Таму, хутчэй за ўсё, такое сабе. Мне гэта была, ён кажа, гэта быў кавалак інфармацыі, які мне не быў патрэбны і не вельмі важны для песні. Табе трэба было б гэта пераглядзець. Ён скончыў апошнія 2 радкі самастойна. Ён збіраецца і развітваецца з намі. Ну, добра, мы не вельмі крэатыўныя. Войдзем у горад, я забыўся, што ў нас ёсць чалавек, якому можна аддаць. Глядзі, у мяне ёсць дрэва, трымай. 100 залатых. Вось, гэта ўжо карысна. Ідзем з горада, вось зараз пашлі. Тут усяго гадзіна ісці па дарозе, там не праблема. Опа. Што ў нас? Сляды. Складанасць нізкая, але мы яе... Вось, наш досвед у выжыванні падвысіўся да 4. Нам зараз будзе лягчэй шукаць гэтыя сляды. Падвышаюцца яны даволі хутка, калі вы асабістасці праходзіце праверкі. Гобліны. А што гэта? Набліжаюцца гобліны. Вы сустрэліся з некаторымі пачварамі усярод гэтых самых пагоркаў. У вас добрае адчуванне наконт гэтага. Давайте змагацца. Я жадаў пазмагацца і паказаць вам трошкі бойку. Бойка. Мэта бойкі выжыць. Гэта гульня з перманентнай смерцю. Калі вы памрэце, вам прыйдзецца пачаць зноў. Вы слабы, але вашы заклёны моцныя. Калі ворагі б'юць вас, вы можаце зламаць косткі альбо страціць вашыя канечнасці. Кожны бой вы атрымліваеце экшн-поінты, якія вы можаце патраціць. Гэта вось гэтыя сіненькія блокі ўнізе. Заклёны могуць адрознівацца ў колькасці экшн-поінтаў, якія яны каштуюць, каб іх прайзнесці. Кожная бойка, кожны раунд бойкі вы зарабляеце ара. Там вось гэта заклёновая магія, карацей, якую вы можаце патраціць такім жа чынам, як і экшн-поінты. Яны знаходзяцца над экшн-поінтамі, заклёны патрабуюць розную колькасць ары. Так, каб выкарыстаць заклён, абярыце яго справа, выберыце лакацыю на сетцы бойкі, каб зрабіць заклён. Браня і ваш рыштунак дадаюць вам дадатковай абароны, каб дапамагчы вам у бойцы. Вы пачнеце атрымліваць пашкоджанні толькі тады, калі ваша абарона знізілася. Абарона прадстаўлена вашым рыштункам, абарона, якая прадстаўлена вашым рыштункам, аднаўляецца пасля кожнай бойкі. Па тыпу мана, так, такога. Вы таксама можете атакаваць вашай зброяй. Калі у вас няма зброі, вы можете атакаваць вашымі кулакамі. Атакі зброяй не патрабуюць толькі экшн-поінтаў, але ніякай ары, то бок маны. Так. Розная зброя адрозніваецца ў дыстанцыі і эфектыўнасці. І нарэшце, у вас ёсць яшчэ 2 дадатковых дзеяння. Прапусціць ход і бегчы. Прапусціць ход, скончыць ваш ход і прытрымае вашы пункты дзеяння, action points, і вашу ару на наступны ход. Пабег дазваляе вам збегчы з бойкі, якія занадта складаныя. Перажыць бойку, як яны сказалі, гэта галоўная мэта любой бойкі.
Неважна, наколькі вы крутыя, наколькі вы жадаеце досвед з ворагаў альбо навучыцца новаму заклёну. Заклёны вучацца, паляпшаюцца з таго, што мы імі карыстаемся. То бок, чым больш мы карыстаемся заклёнамі адной школы, тым лепей мы імі карыстаемся. У нас ёсць 2 заклёна толькі зараз. Мы можам навучыцца любой школе заклёнаў, іх всяго 5, і заклёнаў у іх шмат. Таму вось гэтае меню справа, яно насамрэч, ну, яно запоўніцца вельмі хуценька, калі мы будзем вучыцца, сядзець і проста ў бібліятэцы вучыць новыя заклёны. Давайте паглядзім, што ў нас за заклёны нарэшце. У нас ёсць нейкае воблака, мокрае воблака, вільготнае, якое мы можам накласці на ворагаў, і яно накладзе статус drenched, прамокшы. Падвышае верагоднасць дадатковых бонусных эфектаў на цэлі. Працягласць 3 хода. Добра. Можна яшчэ, заклёны могуць паляпшацца, то бок чым больш вы карыстаецеся з заклёнам, ён можа пачынаць мець новыя дадатковыя эфекты, у яго ёсць па тыпу паглыблення ў майстэрства нейкай магіяй. Пакуль што проста колькі здароўя ў іх? Мы не ведаем. Нам трэба мець заклён, арканавы досвед, ну, веды магіі. Спецыяльны заклён, які мы можам даведацца, што можа гэты вораг і колькі ў яго здароўя. Эксперт у магіі паветра. Мне падаецца, мы зараз, ну, па тыпу паветра няма, ёсць ось навальніца. Давайте просто заклён. Што ён дае? 15 пашкоджанняў. І ёсць 30% верагоднасць нанесці пашкоджанні 2 разы. Верагоднасць у мокрых цэляў 90%, то бок іх гэта праб'е 2 разы. Давайте накладзем вось на гэтую групу, на ўсіх. Ага, зразумеў. Накладзе 100% на той... Я нікалі не гуляў за мага навальніцы, таму я зараз вывучаю. Мы можам накласці на гэтую клетку, і ёсць 30% верагоднасць, што яно накладзецца на цэлі яшчэ навокал. Давайте вось так, вось тут. Гэтага мы дакладна абальем. Атрымалася. І гэтыя таксама прамоклі. Пачынаем маланку яшчэ херачым на іх. 2 разы. Амаль памёр. У нас кончылася як мана, так і экшн-поінты, таму і пачаўся іх ход. Спачатку, так гэта літаральна яно. Так, здароўе прадстаўляе вашае жыццё. Калі яно дасягае 0, вы паміраеце. Вы можете вяртаць вашае здароўе, наведваючы лекара у гарадах альбо адпачынкам. Хутчэй за ўсё, страчаныя канечнасці мы так не вяртаем. Так, ну давайте, нам трэба пазбаўляцца ад іх колькасці, таму мы трошкі не дабілі вось гэтага, будзем дабіваць яго раз. І яшчэ вось гэтага, давайте, можа, вось гэтага нават. 2. Мана ў нас скончылася, прапускаем ход далей. Мы яшчэ такі сабе архімаг, ну, па тыпу, мы толькі пачаткова... Мы літаральна прыйшлі са школы і такія, ну, давайте пазмагаемся. І зараз яны нам знясуць усю броню. Магчыма, гэта бойка занадта складаная для нас. Такое магчыма таксама. Так, мы вынеслі яму вось так і дабіваем яго. У нас хопіць нашых экшн-поінтаў і на яшчэ одно дзеянне. Давайте вось гэтага. Крыт, плюс 15, мы амаль дабілі яго. Яны пачынаюць зноў. Мы будзем пашкоджаны пасля гэтай бойкі. Будзе вельмі тупа, і калі гэта будзе наша апошняя... Літаральна, вы паглядзіце, на колькі шмат пашкоджанняў. Будзе даволі тупа, калі гэта будзе наша адзіная бойка. Я жадаў вам паказаць бойку, я паказаў вам бойку. Так, не, застанецца толькі адзін. Нам лячыцца яшчэ тыдзень ад гэтага, калі шчыра. Ну, нормальна, гэта нармальныя такія пашкоджанні. Палова здароўя. Сякерай можна, але яна носіць ад 9 до 15 пашкоджанняў і ёсць 12% шанец, што мы... Ну, карацей, наша праблема зараз не мана, а нашыя экшн-поінты. На жаль, калі б у нас была лепей зброя, мы бы ёй скарысталіся. Вось. Але яна такая ж самая, як і нашыя маланкі. Так што пакуль... Вось. Лепей імі херачыць. Ёсць, перамога. Але мы цяжка выйшлі. 60 досведа ў магіі навальніцы. Добра. Ранг штармавой магіі падвысіўся да 4. Вы знайшлі штосьці. Што гэта? Ну дадаткова, то бок наш досвед у яе будзе падрастаць. Мы яшчэ падвысілі, я так разумею. Так, я правильно разумею?
Дзе наша? Aptitude. Магія, мне падаецца, вось яна. Ну так. Нашыя здольнасці ў магіі былі 4% дадатковых досведа. Зараз стала 7, то бок мы на 7% больше атрымліваем магіі, досведу гэтай магіі, калі мы атрымліваем досвед на яе. Што цудоўна. Вось. Заклёны базавыя ёсць, і, як я гаварыў, яны яшчэ паляпшаюцца, па тыпу, вось, нам патрэбны 20 ўзровень, каб атрымаць штармавы шчыт, напрыклад. Вось. Але тут ёсць выбары паміж рознымі заклёнамі, і, наколькі я памятаю, яны павінны мець узроўні, па тыпу паглыбляцца. Так. Мы павінны Amplify Storm. Так, мы павінны атрымаць нейкія веды спецыяльныя, каб мы маглі змяняць моц гэтага, кантраляваць яшчэ моц гэтага заклёна. І ў гэтага таксама, то бок мы можам змяняць нашу магію яшчэ ў працэсе нашых кастаў. Бойкі вось такія, яны бываюць розныя, яны небяспечныя. З таго, што мы памрэм адзін раз і ўсё разваліцца, па тыпу досвідос стварання новага персанажа, мы можам у выніку скончыць вельмі дрэнна і вельмі нечакана. Тое, што выглядае, усе мае персанажы загінулі ў бойках, якія я думаў, што прайдуць нармальна. Усе яны памёрлі літаральна ад гэтага. Вось, таму, па-рознаму развіваюцца падзеі. Ваш персанаж — гэта неблагі генератор гісторыі, калі вам цікава гісторыя ў фэнтэзійным сусвеце, дзе вы літаральна не ведаеце, што дзе. І кожны раз, калі вы вам цікава, можете пераствораць сусвет, так, базавыя моманты біты гісторыі застануцца, галоўны квест, я так разумею, прапісаны, цалкам. Ён просто статычны. Але ёсць цікавы дадатковы квест. Напрыклад, той квест, я зараз спойлер кіну на адзін з квестаў. Памятаеце квест, які я не ўзяў? Квест на тое, што... вось гэты квест на ваўкоў. Справа ў тым, што гэты квест на ваўкоў мае 3 слаі. Насамрэч, яна рэальна, не адпраўляе гэтыя караваны сюды, ў гэты горад, таму што ёсць загавар, каб у гэты прыйшоў чалавек з канклава і сказаў ёй: не адпраўляй караваны туды. І ў гэтым можна паглыбляцца ў гэтую палітычную гульню паміж двума гарадамі, а можна не паглыбляцца, можна выбраць, на якой бок ты становішся. На бок гандляркі з аднаго горада, альбо вось таго, каго мы ўзялі ў квесты гэты. Можна стаць, у выніку, яны там амаль вайну пачнуць паміж гэтымі гарадамі, эканамічную хутчэй, да? Так? І розныя падзеі вы можете атрымаць розныя результаты. Таму я вельмі рэкамендую гульню, я яшчэ зраблю на яе стрым, я вельмі хацеў з вами падзяліцца ёй. Як вы пабачылі, пачатак у яе самы доўгі, каб здаякі. Вось. Я дакладна буду рабіць яшчэ. А сейфскамі тут нельга? Няма такой магчымасці. Просто одно захаванне ёсць, існуе. Iron Mod тут паскорочу усю гульню. Вось. Можа і ёсць нейкі шлях. Насамрэч не, але гэта, скажем так, гэта і ёсць вайб гэтай гульні. Вашыя выбары прыводзяць да нейкіх результатаў. Вы прыйдзеце туды, куды вы прыйдзеце. І пры гэтым не страшна, што вы памрэце. Вы даведаецеся, як гуляць у гэту гульню лепей, і вы можете пачаць па новай. Па тыпу, новы персонаж, сусвет застаецца той же самы. Так, вы пачнеце ў іншым горадзе, і вам прыйдзецца даследаваць іншы кавалак сусвету. Сусвет, нагадаю, штосьці там 30-40 гарадоў зараз. Вось. І памеры іх абіраць нельга, яны потым дададуць гэтую магчымасць, але пакуль не існуе такой магчымасці. Арты простенькія, але прыемныя. Тым больш, што іх тут да халеры, па тыпу, у залежнасці ад мясцовасці, які год зараз там, альбо які сезон, усё змяняецца, персонажы перасоўваюцца паміж гарадамі, змяняюцца адносіны, і зноў жа я гавару, у вас ёсць вежа свая, якую вам яшчэ будаваць і абіраць. Я яшчэ данжы вам не паказаў, там свая асабістая механіка з імі. Вось, добра. Я вас перадам далей, бо мае каты мяне сажруць. Давайте я перадам вас далей, а я яшчэ сёння пагляджу, што я змагу зрабіць са стрымом на заўтра. Я жадаю падключыць нейкую інтэграцыю. Паглядзім, наколькі гэта магчыма. Вось. А зараз у нас, хто чым займаецца? У нас Шахраэль гуляе ў Little Company, хутчэй за ўсё не адзін, зараз паглядзім. Так, я бачу тэгі на іншых людзей. Эріка зараз у Candice de Bebes Incredibly Trick Lifestyle. Для тых, хто не ведае, LSD-шная гульня, літаральна. Вось. І Ватафака БЛР гуляе ў Baldur's Gate. Я перадам вас. Я паміж Эрікай і Ватафака. Ватафака ідэальна гульня з РПГ на РПГ, паміж
сусветамі вельмі пераклікаецца. Але перадам вас да Эрыкі. Таму калі вам даўно не было рэйдаў на Эрыку, таму давайте да яе завітаем. Вось, калі вам ёсць жаданне працягнуць такі рытм РПГшны, то завітвайце да Ватафака БЛР. Калі б сусвет быў больш дзіўны і менш фэнтэзійны, была б ідэальная гульня для мяне. Так, але яны літаральна накіроўваліся на того, каб паспрабаваць зрабіць такую ДНДшна гульню generic фэнтэзі, дзе вы маеце па тыпу пясочніцу, у якой вы можаце рабіць, што пажадаеце. Вось, як у магчымасцях, у механіках гульні. І пры гэтым не разваліцца ў сваім галоўным адчуванні фэнтэзійнасці сусвету. Калі зрабіць яго занадта такім, скажем так, згенераваным, занадта згенераваным, то ён не будзе адчувацца як фэнтэзійны сусвет. Тут вельмі асцярожна з гэтым трэба. Я не могу глядзець, як хтосьці гуляе у Baldur's Gate 3. Я таксама, насамрэч. Я ўсё яшчэ яго не прайшоў. Усё яшчэ я яго не прайшоў. У мяне проста я не знаходжу апошнім часу, каб гэта зрабіць. Я адпраўляю рэйд. Будзе трошкі ЛСД. Жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра на Disco Elysium.